Добрый вечер, паважаныя дэлегаткі і дэлегаты каардынацыйнай рады. Добрый вечер, паважаныя гледачы. Сёння у нас адбываецца агульнае паседжанне каардынацыйнай рады чарговае. І на парадку дня у нас сёння 4 пытанні, даволі шмат. І каб зноў жа не зацягваць, парадак дня у нас сёння наступны. Першым пытаннем у нас ідзе дэбаты кандыдатаў у дэлегацыю ў Кангрэс рэгіянальных мясцовых уладаў Рады Еўропы. Наступнае пытанне прапанова па рэфармаванню пратакола аб узаемадзеянні склікання паўнаважнай працоўнай групы. Таксама трэцяе пытанне зацвярджэння адноўленага палажэння аб дэлегацыі дэмакратычных сіл у Кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў Рады Еўропы і таксама чацвёртае пытанне палажэння аб сакратарыяце каардынацыйнай рады. У прадугледжваючы, бачачы такі парадак дня, моя прапанова наступная. Каб мы перад тым, як перайдзем да дэбатаў, усё ж такі ў першую чаргу разгледзелі дакумент, на падставе якога мы будзем фактычна прымаць рашэнні, і гэта палажэнне аб кангрэсе, дэлегацыя аб кангрэсе рэгіянальных мясцовых уладаў Рады Еўропы, і пасля гэтага ўжо перайдзем да дэбатаў, хутчэй прэзентацыі, ўжо парадак гэтых прэзентацый я таксама распавяду. І калі ласка, давайте, карыстаючыся сваім правам спікера, першае пытанне гэта пытанне пра палажэнне. Калі ласка, міжнародная камісія, кіраўніца Маргарыта, вам слово. Дякую шчыра. Дам крыху кантэксту гэтага палажэння. Усё, што у ім змянілася, гэта тое, што гэтае палажэнне было прынята ў 25 годзе, калі было першае рашэнне бюро Кангрэсу. З таго часу было прынята яшчэ одно рашэнне бюро Кангрэсу, CG бюро 25 года 68, 15 снежня, у якім было зафіксаванае падаўжэнне ўдзелу дэлегацыі каардынацыйнай рады ў Кангрэсе на 26-27 гады. У палажэнні цякучай рэдакцыі у каардынацыйнай радзе зафіксаваны усе даты і ўсе коды менавіта гэтых прынятых рашэнняў ад бюро Кангрэсу і ад выбару каардынацыйнай рады і ад бягучай кадэнцыі, прошлай кадэнцыі каардынацыйнай рады, усе гэта былі зафіксаваны палажэнні. Мы прапануем іх прыбраць і змяніць гэтае палажэнне больш агульным, каб у гэтым палажэнні былі такія больш зафіксаваныя агульныя менавіта што павінна рабіць дэлегацыя каардынацыйнай рады ў Кангрэсе, якія ёсць паўнамоцтвы, якія ёсць зафіксаваныя умовы ўдзелу каардынацыйнай рады ў гэтай дэлегацыі, якія ёсць жаданні з боку Рады Еўропы. Усё гэта мы прыбралі, усе гэта рашэнні, якія абмяжоўваліся гэтымі менавіта зафіксаванымі тайм-кодамі, датамі, мы ўсё гэта прыбралі і зрабілі рэдакцыю больш агульнай. Бо галоўная змена гэта тое, што дакумент з'яўляецца больш агульна прыкладальным для ўсіх кадэнцый каардынацыйнай рады, незалежна ад таго, якія былі выбары, якое было рашэнне бюро Кангрэса Рады Еўропы. І ўсё гэта проста уключана ў гэты рэгламент і зафіксавана ў такім больш агульным выглядзе. Гэта агульныя такія змены, сэнсоўных зменаў, мне падаецца, больш не было, акрамя таго, што была ўведзена таксама паправка пра тое, што чальцы дэлегацыі каардынацыйнай рады ў Кангрэс таксама становяцца чальцамі міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады, як і чальцы дэлегацыі ПАРЭ. І гэта вось такая адна з агульных зменаў. Усё астатняе было перапісана проста, каб быць больш агульным драставаннем і незалежным ад таго, якое рашэнне было прынята бюро Кангрэса. Падаецца ўсё. Дзякуй. Добра, ці ёсць пытанні па палажэнні? Аліса Рыжыченко, калі ласка. Дзякуй вялікі, Маргарыта, за прэзентацыю гэтага палажэння. У мяне такое пытанне. А хто павінен распрацоўваць гэтае палажэнне? Гэта абавязкі кіраўніцы міжнароднай камісіі, тое, што датычыцца непасрэдна Кангрэса? Не, гэта палажэнне распрацоўвалася агулам міжнароднай камісіі і практыку ўносілі ўсе прадстаўнікі, якія маглі удзельнічаць у працы міжнароднай камісіі. Зараз могуць рэдагаваць гэты рэгламент, гэтае палажэнне
усе чальцы кагнаснай рады, калі там ёсць нейкія супярэчанні, то можете іх вносіць. Дякую за адказ. Просто на мой погляд, было б лепей, калі б прымалі ўдзел тыя людзі, хто непасрэдна будзе прымаць удзел у дэлегацыі ў кангрэс мясцовых улад. Дякую. Так, і большасць тых, хто выходзілі таксама ў кангрэс прошлага склікання, маглі ўносіць там праўкі ў гэтым скліканні, але таксама такая магчымасць ёсць без зараз, там нейкія праўкі, выкарыстаць магчымасць пракаментаваць гэта і зараз, і потым у дакуменце таксама. Дзякуй. У меня адзінае пытанне, калі мы выставляем гэты дакумент на галасаванне, Марго? Здаецца, было падана вось на заўтра, то бок заўтра, калі... Пасля сённяшняга паседжання. Добра, зразумеў. Дзякуй. І тады моя прапанова наступная для сакратарыята зафіксаваць, каб спачатку мы выставляем гэтае палажэнне, а там праз гадзіну ўжо галасаванне па дэлегатах, каб спачатку было прынята фактычна палажэнне, а потым ужо мы прынялі рашэнне па дэлегатах. Маргарыта, калі ласка, так, бачу руку. Просто я значу, мы правяралі гэтае палажэнне разоў там датычна статуту палажэнняў, якое існуе зараз, і яно не супярэчыць ніякім разам і ніяк не перашкаджае працэдуры выбараў. То бок не павінна быць такога, што там прымаецца спачатку палажэнне, потым выбары праводзяцца. Гэта ніяк не супярэчыць таму, што ёсць зараз, сэнсоўна ніяк нічога не змяняецца. Там праўкі большасці рэдактарскія. Просто каб не было такой нагоды ў кагнаснай рады змяняць гэтае палажэнне там кожны год, прыправіліся то ўсе такія больш рэдактарскія праўкі, то бок без прывязкі да рашэння бюро кангрэсу. Але агулам это не ўплывае на працэсы КР. Ну, але так я думаю, што все ж таки было правільна, каб спачатку было ўсё ж таки зафіксавана палажэнне, да, как бы паралельна, але трошки раней, каб было зацверджана палажэнне. Мікіта. Хацеў адрэагаваць на рэпліку Алісы Рыжыченко пра тое, што лепей, каб вось гэтым дакументам працавалі непасрэдна дэлегаты кангрэсу. Я згодны, што варта, каб яны былі заангажаваныя ў гэты працэс, але гэта не зусім добра, калі самі дэлегацыі усталёўваюць сабе правілы, а іншыя дэлегаты каардынацыйнай рады на гэта не могуць паўплываць. Таму я тут хутчэй прытрымліваюся таго, каб кожны чалец координаційної ради мог пропонувати свої зміни, а там уже досвідчені делегати і членці міжнародної комісії могли там їх допрацювати. Але не обмежовувати це виключно до делегатів Конгресу, бо вийде, що люди пишуть правила самі собі, по яких вони будуть працювати. Так само хотів удокладніць вось наконт выстаўлення на галасаванне новых правілаў да правядзення новага галасавання, новага складу дэлегацыі. Ці не атрымаецца так, што будуць прынятыя новыя правілы, якія могуць пярэчыць таму, як вылучаліся кандыдаты, альбо як праходзіла кампанія вось закліку да вылучэння. Ці гэта не паўплывае ніякім чынам, і гэта хутчэй фармальныя нейкія праўкі тыпу даты, коскі і гэтак далей. Ну, можа, Марго какая адрэагуе, каб рызыку сняць. Так, там ўсё ніяк не ўплывае на выбары і ніяк не ўплывае на там бок такія больш праўкі фармальныя, каб адлюстраваць абмежаванне паміж вось там было раней зафіксавана только то, што маглі выбірацца у нам тую дэлегацыю Конгрэса, якая была ў прошлой кадэнцыі, з дэлегатаў прошлой кадэнцыі. Зараз вось дэлегаты агулам кагнаснай рады любой кадэнцыі, якія вось зараз з'яўляюцца дэлегатамі, могуць выбірацца ў дэлегацыю у залежнасці рашэння бюро, якое адпавядае гэтай кадэнцыі. То бок яно такое больш агульнае, там прыбраныя проста даты менавіта там таго рашэння тых выбараў, якія былі ў кагнаснай раду для той кадэнцыі, яны просто прыбраныя ў такую больш агульную рамку. То бок яно будзе функцыянаваць так жа, як і было і раней для любой кадэнцыі кагнаснай рады. Просто там агульна нічога не змяняецца там па выбарах, па нейкіх рашэннях, па працэдурах таксама. Дзякуй, Еўген.
Так, я толькі хацеў тут яшчэ дадаць, што ўсё ж такі зараз палажэнне ёсць, так, у яго ўносяцца змены, і адпаведна для эфектыўнасці галасавання ўсё ж такі лічым, што лепш усё разам правесці. Вось, ну, конечно, калі будзе запыт это падзяліць, падзелім. Вот, но для эфектыўнасці все-таки здаецца лепш тыя пытанні разам, каб дэлегаты маглі адкрыць умоўна адзін бюлетэнь і зрабіць все свае выбары. Ну, з майго пункту гледжання, я тут, калі там тэхнічныя прапановы, я праблемы не бачу, спадзяюся, тут праблемы не пабачаць іншыя дэлегаты, але вось бачу руку Юрася Губарэвіча. Ну, давайте уже неяк больш сур'ёзна ставіцца да працэдураў. Запыт можа паступіць адзін, другі, зараз яшчэ 8 рук падымем. Читайте статут. Рашэнне выносіць нарада фракцыі. Вчора цэлы дзень нарада фракцыі цэлы вечар абмяркоўвала, што яна будзе выносіць. Поэтому голосовалось. Документы доступны таксама для ознайомлення. Папярэдняя версія доступна до ознайомлення ўжо 3 гады. Тлумачэнне па папраўках поступило, то есть не трэба тут нічога придумывать. Калі запісаны 24 год, ён перапісваецца на 26. То есть мы зараз просто впустую губляем час на абмеркаванне тэхнічных правак і спрабуем пайсці па-за працэдурамі. Ёсць жаданне змяніць час вынесення на галасаванне, калі ласка, праз нараду фракцыі гэта рабіць. Дякую. Згодны, я не бачу праблемы, каб адначасова выставіць на галасаванне. Не бачу ніякай праблемы. Добра, тады ёсць працэдура, давайте згодна з ёй і ёй карыстацца. Калі больш пытанняў няма па першым пункце парадку дня, давайте пераходзіць да наступнага пункту парадку дня. Гэта ўжо менавіта прэзентацыі кандыдатаў у Кангрэс. І я прапановую наступны парадак. Да 5 хвілінаў прэзентацыя, пытанне да кожнага кандыдата. Калі пытанняў больш няма, пераходзім да наступнага. І прапановую таксама парадак па меры падачы. Вось бачу першае, хто падалася, Александра Дойніч ад фракцыі Наступ. Александра, калі ласка, вам слова да 5 хвілінаў прэзентацыі. Дякую вялікі за слова. Вітаю яшчэ раз калег і калежанак. Я ще не падаю сваю кандыдатуру ў Кангрэс менавіта таму, што маю ўжо пэўны досвед у Кангрэсной радзе трэцяга склікання. Я удзельнічала ва ўсёй працы дэлегацыі. Ад пачатку у нас атрымалася, падаецца, 3 сесіі. Канешне, паміж імі таксама вялася праца. І я лічу, што асабліва улічваючы, што гэта была наша першая дэлегацыя, гэты досвед быў вельмі пазітыўным. Як вынікі нашай сумеснай працы можна назваць перадусім і падаўжэнне дэлегацыі на 2 гады і дазвол на ўдзел у назіральных місіях па выбарах, але таксама хочу азначыць і тое, што у нас атрымалася зрабіць таксама і па маёй ініцыятыве. Гэта месца для моладзевых дэлегатаў у рамках Кангрэса мясцовых рэгіянальных уладаў, што з'яўляецца таксама даволі прэцэдэнтнай сітуацыяй. Таму лічу, што умею камандна працаваць і што буду добрай часткай Кангрэса, будучай дэлегацыі. Маёй матывацыяй з'яўляецца, канешне, працяг працы ў рамках Кангрэса. Ёсць пэўныя таксама ўжо распачатыя працэсы, якія хацелася працягваць. Ну і таксама бачу, як мы можам яе палепшыць, зрабіць больш эфектыўнай, таму была б рада далучыцца да дэлегацыі. Дзякуй. Дзякуй вялікі, вельмі хутка, зразумела і панятна. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні да Александры, паважаныя дэлегаткі і дэлегаты? Аліса Рыжыченка, калі ласка. Дякую, Александра, за прэзентацыю. У мяне такое пытанне. Назавіце, калі ласка, 3 крокі, які вы будзеце рабіць, калі вас абяруць у якасці дэлегаткі. Непасрэдна праца ў Кангрэсе.
вялікі за пытанне. Даволі цікавае. Я думаю, першае, што мы зробім, гэта я бы хацела палепшыць падрыхтоўку да дэлегацыі. У нас не заўсёды было вядома даты там і хто паедзе, але калі у нас будзе ўжо план і досвед таго, як уже дзейнічаў дэлегацыя, дакладна я бы сказала, што можна працаваць над палепшэннем падрыхтоўкі да самой дэлегацыі. Дакладна другой справай гэта было б увядзенне нейкіх дадатковых, скажем так, рэгламентаў для працы сакратаря дэлегацыі, каб дэлегацыя заўсёды была таксама ў курсе, што адбываецца, ці вядзецца камунікацыя своечасова, і каб ніякі чалавечы фактор не мог, скажем так, паўплываць на эфектыўнасць. І трэцяе, гэта, канешне, працяг адвакацыі, як мы гэта рабілі ў папярэдняй дэлегацыі, наконт стажыровак, наконт навучальных візітаў, што з'яўляецца даволі эфектыўнай формай, асабліва у тым ліку для моладзі, але не толькі, таксама і для людзей, якія маюць ужо прафесійны досвед у кіраванні на мясцовым узроўні. Дзякуй вялікі. Вадзім Бабін. Спасибо, Александра. Хотел задать вопрос. Что вы считаете самым главным в работе делегата и почему? Спасибо. Калі казаць пра працу дэлегата, я думаю, самае галоўнае ў дэлегацыі ўсё ж такі мець нейкую каардынацыю, то бок калі мы частка дэлегацыі, дакладна варта з пазітыўнага боку на гэта паглядзець, паглядзець, як мы можам размеркаваць сілы так, каб кожны рабіў тое, у чым ён добры, у чым яна добрая, і як бы мог эфектыўна выкарыстоўваць нашы рэсурсы, час і магчымасці. І, канешне, каардынаваць працу так, каб на працягу самой сесіі, калі у нас ёсць гэтая магчымасць, максімальна ахапіць тыя сустрэчы, тыя панелі, дзе для нас было б гэта рэлевантна і важна. Вы это понимаете и готовы это обеспечить, да? Спасибо. Дзякуй. Прабачце, не пачула канцоўкі, ці гэта было пытанне? Вы гэта разумееце. Спадар Вадзім, калі ласка, па руках. Спадар Вадзім сказаў, ці вы гэта разумееце і гатовыя вы гэта забяспечыць. Так, са свайго боку гатовы, прыгушаць нікога не буду, але пастараемся зарганізаваць працу так, каб все хацелі аднаго і таго ж у гэтым накірунку. Дзякуй вялікі. Ці ёсць яшчэ пытанні да спадарні Александры? Так, больш рук не бачу. І дзякуй вялікі, тады пераходзім да наступнага кандыдаткі, да наступнай кандыдаткі Анастасія Сверкова ад еўрапейскага выбара. Анастасія, калі ласка, вам слова, да, 5 хвілінаў выступ. Добрый вечер. Я новый человек в Координационной раде, но не новый человек в демократических силах, поэтому очень рада видеть здесь коллег и коллежанок, с которыми работали на протяжении этих 6 лет. В делегации я представляю, делегирована была от европейского выбора, а вообще в последние мои годы это была деятельность в рамках Народного посольства, и, соответственно, все, с чем была связана моя деятельность, тем я занималась. То есть это адвокация белорусов, их интересов на всех уровнях, начиная от работы с каждым отдельным человеком и, собственно говоря, выше до международных структур, до политических структур, которые принимают решения. Как минимум касательно тех белорусов, которые живут за рубежом. На данный момент я заканчиваю образование в Академии австрийское последипломного образования по направлению политическое образование для взрослых. И это еще одна причина, почему мне интересен этот конгресс, потому что он себя позиционировал как конгресс, который в том числе занимается и повышением уровня политического знания, образования. И так как я 6 лет занималась вот этой вот адвокацией, я понимаю, что очень многие решения принимаются не только на уровне декларации странами, но и на уровне дальше уже местной работы с каждой конкретной тетей или дядей, которые сидят в ужондах и во всех местных управлениях, и зачастую приходится достучаться до них, не глядя на то, что какое-то решение было уже принято на уровне страны. Поэтому, понимая вот этот вот опыт, принимая его, я бы хотела его перенести и на политический уровень, и как раз Конгресс местных
региональных властей, считаю, очень хорошей площадкой для этого. Я вижу 3 основных направления для своей работы, то, что я считаю интересным и полезным и нужным. Это первое, в апреле была встреча с генеральным секретарем Конгресса, на котором была предварительная договоренность о Вильнюсских соглашениях. Я думаю, что стоит хорошо проработать эти соглашения, понимая, что может быть сделано на местном уровне. Второе – это крестные города. То есть у нас есть крестные политики и есть города-побратимы, но они между собой никак не мэчатся. Хотелось бы сделать такой совместный проект. И третье направление – это образование, учитывая мою специфику, так как у Совета Европы есть собственная сеть школ политических студий, инициатив. И я сама была участницей Ladies of Change. Я понимаю, что очень хорошо, когда проводятся какие-то такие образовательные курсы, как разовые. Это хорошо для формирования сетей, но здорово было бы это поставить на более продолжительную какую-то площадку, используя эти методологии, работать с активистами, с политиками, которые уже работают, и молодежь, и такие люди, которые уже немножечко не очень молодежь, такие как я. А образование не должно заканчиваться где-то в 30 лет. Я считаю, что образование нужно получать людям всегда. Вот, поэтому по каждому из этих 3 направлений я готова лично вкладываться и работать, я готова присоединяться к команде и продолжать те направления, которые уже были, и буду рада с каждым из вас вместе работать дальше. Спасибо. Дякую вялікі за прэзентацыю. І ці ёсць да спадарні Анастасіі пытанні? Бачу, што рук няма. Все зразумела. Бачу, нет. Все ж таки Аліса Рыжыченка, калі ласка. У мяне няма пытанняў да Анастасіі, невялікі каментар. Вельмі падтрымліваю кандыдатуру Анастасіі не толькі таму, што яна разам са мной у адной фракцыі, але таксама я ведаю яе вялікую працу ў Аўстрыі у якасці народнай амбасады непасрэдна на палітычным узроўні, і таму я лічу, што яе досвед будзе вельмі карысны для нас. Дякую, Аліса. Дякую вялікі за каментар. І наступны, калі пытанняў больш няма, наступны каментар, наступная прэзентацыя ад спадара, калі ласка, Юрыя Губарэвіча ад фракцыі «Коаліцыя Латушка» і «Рух за свабоду». Спадар Юрась, калі ласка, вам слово. До 5 хвілін. Дякую. Добрый вечер, шановные делегаты. Ну, может быть, хотел начать с того, что это за делегации, что это за конгресс, бо не все удзельнічалі в папярэднім скліканні. Конгресс называется региональных и мясцовых уладаў. Это галоўная институция Совета Европы, адказная за пытанне самакіравання, таксама регионального, локального, муніцыпального кіравання на тэрыторыі краінаў Совета Европы. Таму вельмі важна разумець таксама спецыфіку дзейнасці гэтай структуры. Яна не займаецца агульнапалітычнымі пытаннямі, але в прынцыпе для нас яна можа вырашаць шмат якія рэчы, з якімі сутыкаюцца беларусы на мясцовым узроўні. І пра гэта таксама можа быць шмат сказана. А калі пра свой досвед, то ён наўпрост карэлюе з тэматыкай. Свой час я быў дэпутатам Белазерского городского совета в складе демократично обранной группы, якая атрымала большасць у горсовете. Это один такі город за всю историю кіравання Лукашенком у Беларусі, и был наместником старшыні горсовета. Тому ведаю з практычнага боку, что такое самакіраванне, нават в такім выглядзе, як оно было ў Беларусі. Таксама адпаведная профільная адукацыя, это магістратура в Акадэміі дзяржаўнага кіравання пры прэзідэнце Украіны. І додаткова яшчэ тут ужо в Польшчы прайшоў навучанне на курсах по тэме тэматыкі самакіравання, арганізаваных вольным універсітэтам пры спрыянні Варшаўскага універсітэта. То есть, тэма как бы адпаведная, таксама і актыўнасці адпаведная. Бяру ўдзел у працы экспертнай групы по
распрацоўцы законопроекта по реформе, нового законопроекта по мясцовому самакіраванню для Беларусі і таксама адпаведных проектаў законаў, якія звязаны з тэрытарыяльна-адміністрацыйнай рэформай, з рэформай выбараў, звязаных з мясцовымі саветамі, таксама з фінансавымі рэформамі і гэтак далей. То есть, ну, і не толькі практычная, не толькі теоретичная, але ось такая экспертная дзейнасць, то, чым займаюсь. Што тычыць самого Конгресса, я быў у складзе папярэдняй дэлегацыі, але супрацоўніцтва з Конгрэсам яшчэ пачаў да таго, як ввогуле Коордынацыйная рада распачала нейкія адносіны і атрымала магчымасць накіраваць дэлегацыю, меў сустрэчы з генеральным сакратаром, былі дамовы пра супрацоўніцтва з людзьмі, якіх рыхтуем для рэформаў на ўзроўні мясцовага самакіравання. Гэта размовы перараслі в канкрэтныя дзеянні, быў праведзен шэраг вебінараў, гэта ўжо такая склалась традыцыя для беларусаў, якія цікавяцца тэматыкай самакіравання, кожны год праходзяць вебінары. Вот зараз вяду перамовы пра правядзення чарговага, які будзе напрыканцы верасня, хутчэй за ўсё кастрычніку, тому што часу на падрыхтоўку не так і шмат. Запрашаюцца туды заўсёды сябры Коордынацыйнай рады, аднак бачу, што, на жаль, актыўнасць у нас в папярэдніх скліканнях была дастаткова нізкая з боку менавіта сяброў Коордынацыйнай рады. Вельмі спадзяюсь на то, што яна ўзрасце у гэтым годзе. Для гэтай кадэнцыі тэма стане насамрэч цікавай, тому што самакіраванне, на маё перакананне, это аснова для дэмакратычных пераўтварэнняў у новай Беларусі, бо з гэтага все пачынае расці. Ну, астатні міжнародны досвед тут ужо ізноў магу вельмі шмат распавядаць, так як з'яўляюсь старшынём руху за свабоду, браў удзел у працы розных міжнародных структураў, пачынаючы ад рэгулярных удзелаў у парламенцкай асамблеі Еўранест, таксама у форумах, палітычных асамблеях, нават самітах Еўрапейскай народнай партыі, партнёрам якой мы з'яўляемся, і якая, дарэчы, мае сваю групу у рамках Конгресса мясцовых і рэгіянальных уладаў, і тут вельмі важна, каб было супрацоўніцтва таксама на ўзроўні межпартыйных групаў, тому что это основа для прасоўвання резолюций и так далее. Ну, в принципе, гляжу, уже тут сказали, что хвіліна застаецца, готовы адказаць на пытанні, бо распавядаць магу яшчэ шмат всяго. Дякую. Дякую, вялікі спадар Юрась. Ці ёсць пытанні? Калі ласка, падымайце рукі. Бачу Александра Мамаева, калі ласка. Так, усім прывітанне. Сапраўды з Ёсем Губавічам шмат супрацоўнічалі па арганізацыі семінараў і ў Leaders for Change выступалі не так даўно. Але ў мяне пытанне наконт закона па мясцовым самакіраванні, ці плануецца вось нейкім чынам дапрацоўваць гэты закон і праводзіць слуханні ў Коордынацыйнай радзе. Так, дякую, эту тему упустил. Это таксама сквозное пытание для працы с Конгрессом, потому что вот уже по инициативе как раз таки нашей делегации мы узнавили контакты Конгресса с белорусскими экспертами, и в первый год атрымалася провести законы про оценку экспертов Конгресса, то есть те законопроекты, которые рыхтуют эксперты. Яны атрымалі рэакцыю, зараз другі этап, это ўжо выпраўленыя версіі законопроектаў, яны паступяць на паўторнае абмеркаванне, часткова яны закраналіся ў этой тэмы ў часе апошняга вебінара. Я думаю, что эта праца будзе працягвацца. Што тычыцца прэзентацыі на... Это ўжо адказнасць, напэўна, як комиссии по реформах. Мы в минулым годзе проводили презентацию, но я думаю, что калі будзе экспертам штосьці новае сказаць, альбо по нейкай дадатковай тэматыцы, то так само это вынесем. Дякую вялікі. Так, як, дарэчы, падтрымліваю ідэю, каб зноў правесці, калі не слуханне, але абмеркаванне гэтых законапраекта ўжо ў Коордынацыйнай радзе 4-го склікання, бо шмат хто, магчыма, не бачыў. Нейкая перспектыва ў гэтым ёсць, таму я думаю, што гэта добры накірунак працы. Дзякуй. Калі больш гаспадара Юрася пытанняў няма, тады пераходзім. Ёсць Юрай Зінковіч, калі ласка.
Дзякуй вялікі, спадар спікер. Гэта ўласна не пытанне. Я просто хацеў сказаць, што з Юрасём мы знаёмы яшчэ з канца 90-х і былі калегамі па асамблеі дэпутатаў мясцовых саветаў, і калі сапраўды у Беларусі ў гэтай радзе ёсць сапраўдны эксперт па мясцоваму самакіраванню, то я б, конечно, першым назваў бы спадара Губарэвіча, і таму безумоўна я падтрымліваю яго кандыдатуру, і мы будзем падтрымліваць яго. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за каментар. Тады пераходзім да наступнага кандыдата. Дзякуй вялікі. Першым перайдзем, я таксама заклікаю ўсіх прыняць удзел у галасаванні па рэзалюцыі ў падтрымку спадара Лахвіча. Яшчэ ў нас засталося 40 хвілінаў. Калі хто не прагаласаваў з прысутных, калі ласка, прыміце удзел у галасаванні. Кворум ужо ёсць, але вельмі важна, каб усе выказалі сваю пазіцыю. Дзякуй усім вялікі. І тады пераходзім до наступного кандидата, спадар Михаил Рубин от фракции «Хопить бояться». Михаил, коли ласка, до 5 хвилин. Спасибо, постараюсь уложиться даже короче. Но в первую очередь хотел сказать спасибо Маргарите за небюрократические решения. У меня были технические проблемы с заполнением анкеты, и могли их решить очень быстро, небюрократично, так же, как Артем сегодня решил проблемы с 6 делегатами, которые выдвинули еще одного кандидата. Очень рад, что у нас можно так легко, не бюрократически решать проблемы. Теперь ко мне. Я имею честь быть делегатом Координационного совета уже 3-й раз, 3-го созыва, но в немецкой политике намного больше 15 лет. И имею тоже опыт муниципальной политики с другой стороны. Я очень рад и очень делюсь часто нашими опытами с Юрасем Хабаревичем, с другими коллегами, которые были в Беларуси на родине, муниципальными депутатами. Я был в Германии, во Франкфурте, и как раз этим опытом и хочу, надеюсь, смогу его применить в делегации в Конгрессе местных и региональных самоуправления, регионального самоуправления. В настоящее время у меня уже нет депутатского мандата во Франкфурте, но я очень активно дальше в моей партии, в либеральной партии свободных демократов Германии. В настоящее время руковожу комиссией по интеграции моей земли, в которой я живу. Это земля Гессен, которая вокруг Франкфурта находится. И стараюсь использовать дальше мой опыт и мои контакты в муниципальной политике. Помогал в меру своих сил в принятии решения по установке памятника Василию Быкову в центре Франкфурта. Пришлось задействовать все старые знакомства, связи, опыт муниципальной работы, и мы получили решение местного совета района, где он будет стоять, это самый центр Франкфурта, и приводим его сейчас в исполнение. И как раз этой информацией я делился, когда собиралась группа бывших депутатов разных уровней, которые Юрась организовывает, Хабаревич. Сейчас забиваю, наверное, мяч в собственные ворота, но вот не знаю, как других, но его 100% надо выбрать, он просто должен быть в этой делегации, так же, как Анастасия, так же, как другие уважаемые коллеги. И мы на самом деле сможем многое принести вместе, делясь нашим опытом с разных сторон. Что касается моей профессиональной деятельности, более 25 лет я веду бизнес в IT-сфере, являюсь бизнес-консультантом, и опыт накопленный мой профессиональный тоже с удовольствием принесу в работу комиссии. Я немножко удивился, что этот раз не задаются вопросы, в какую фракцию, в какую ассоциацию делегаты нашей группы войдут, если будут избраны в нашу делегацию в Конгресс. В прошлый раз в ПАРЕ это задавалось, и, может быть, многие не знают, что такие группы есть и в Конгрессе местных и региональных систем управления. И, конечно, я однозначно войду в нашу либерально-демократическую группу. Это аналог АДЛЕ, которая при Европейском парламенте существует, где все либеральные партии вместе. И снова второй мяч в собственные ворота. Я просто убежденный либерал. Если кто-то от меня ожидает, что на всех уровнях я буду дальше продвигать вопросы гендерной, вот такой вот слепой структуры, то не голосуйте за меня. Женщины абсолютно должны иметь равноправное место во всех органах власти, но не потому, что такие проценты им приписаны, а потому что они такие опытные, такие профессиональные. И как раз эта тема очень часто
поднимается и на всех уровнях, особенно в местных муниципальных органах самоуправления. У нас во Франции постоянно мы дискутируем на этот счет. И если какие-то партии левого блока пытаются все время на выборах это продвигать, то мы категорически против. И женщины, и мужчины, и все другие полы должны быть равноправными. Если кто-то другое мнение, не голосуйте за меня. Второй мяч в мои ворота. Ну, вот такое короткое выступление. Очень рад, что Юраш Бабаревич уже сейчас собирает всех бывших депутатов. И, надеюсь, в делегации, в Конгрессе это еще больше усилится. Буду рад ответить на любые вопросы. Второе, последнее дополнение. Немецким я владею на разговорном уровне, но английским, но немецким мой второй родной язык. Я 32 года живу в Германии. Спасибо, Михаил, за выступление. Есть ли вопросы к Михаилу Рубину? Ласка, поднимайте руки. Даже не интересно. Спасибо. Калі пытанняў няма, ну, можа быць, я тут, дарэчы, звярнуся, што да, у Михаіла ёсць досвед сапраўды дэпутата, рэгіянальнага дэпутата ў Еўропе, і гэта вельмі важны досвед. І маё асабістае меркаванне, што гэты досвед можа быць вельмі важным для выбудоўвання супрацоўніцтва ў Кангрэсе і ў тым ліку і з нямецкімі дэпутатамі мясцовага ўзроўню. Ну, гэта вельмі важна. Как бы вось спалучэнне нашага досведу дэпутацкага ў каардынацыйнай радзе і досведу у мясцовых муніцыпальных органах гэта вельмі важна. Вось просто такое асабістае меркаванне. Дзякую. Спасибо. І тады пераходзім да наступнага кандыдата. Так, Микита Семененко, калі ласка, гаспадар Микита. Вітаю, сябры. Вітаю, шановныя дэлегаты. Меня зовут Микита Семененко. Я вылучаюся ў Кангрэс мясцовых і рэгіянальных уладаў Рады Еўропы, бо веру, што мясцовае самакіраванне – гэта падмурак дэмакратыі, падмурак любой краіны, і Беларусь не выключэнне. Мне 31 год, я у душы змагар-рэфарматар, а па адукацыі я магістр кіравання вялікімі дадзенымі Варшаўскага універсітэту і бакалаўр брэндынгу і піяру універсітэту Міклая Каперніка ў Торане. Таксама выпускнік праграмы Каліноўскага і вывучаў яшчэ на Эразмусе у Гішпаніі, у горадзе Гранада, палітычныя навукі і публічную адміністрацыю. Ужо 13 гадоў я з'яўляюся сябрам руху за свабоду, уваходжу ў кіруючы орган арганізацыі Раду. 6 гадоў з'яўляюся сябрам форуму маладых дыпламатаў, каардыную там групу па вывучэнні замежнай мовы і арганізоўваю сустрэчы польскай моладзі, польскіх маладых дыпламатаў з беларускімі дэмакратычнымі палітыкамі. Маю досвед удзелу ў мясцовых выбарах у 2014 годзе, у 2018 годзе. Зафіксавалі шмат фальсіфікацыяў. На маім участку ў Кунцаўшчыне вялася трансляцыя падліку Радыё Свабода. І увесь час заклікаў беларускія ўлады да дэмакратычнага падліку галасоў, праз што як бы быў рэпрэсаваны. Я таксама працаваў у камандах дэмакратычных кандыдатаў на прэзідэнцкіх і парламенцкіх выбарах, назіраў на выбарах у Грузіі, у Беларусі, у Польшчы і каардынаваў назіральнікаў за выбарамі па Менскай вобласці ад кампаніі права выбараў. Таксама суарганізоўваў дні волі ў Менску, еўрапейскія палітычныя школы ў Беларусі за мяжой і форуму беларускай моладзі. У дзяржаўным сектары я ніколі не працаваў, бо заўсёды разумеў падкантрольнасць гэтага сектару рэжыму Лукашэнкі. Я працаваў у прыватным камерцыйным сектары. У дадзены момант па-за палітыкай займаюся онлайн-гандлем на маркетплейсах. Таксама маю досвед удзелу ў міжнародных дэлегацыях ад дэмсілаў шэрагу гарадоў парламентаў Еўропы. І у складзе дэлегацыі ў Кангрэс я хацеў бы засяродзіцца на абароне інтарэсаў беларусаў, якія апынуліся ў іншых краінах. Падсвяціць на міжнародным узроўні такую праблему, як пазбаўленне беларусаў значнай колькасці консульскіх паслугаў, немагчымае аднаўленне пашпартоў, немагчымы ўдзел у выбарах, немагчыма афармленне даверанасцяў.
І гэта ўсё заслугоўвае дадатковай увагі беларускіх палітыкаў на міжнароднай арэне, бо ўсё гэта з'яўляецца праявай трансгранічных рэпрэсіяў. У першую чаргу я заклікаю на гэтых выбарах дэлегацыі ў Кангрэс падтрымаць кандыдатуры такіх дасведчаных дэлегатаў у Кангрэсе, як Юрый Губарэвіч і Ірына Халопіца. Але таксама буду вдзячны за падтрымку маёй кандыдатуры ў рэйтынгавым галасаванні. Дзякуй вялікі, адкрыты да пытанняў. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні да спардара Мікіты? Вадзім Бабін, калі ласка. Так, дякую. Мікіта, як ты бачыш сваю працу, калі тебе абяруць на бліжэйшыя 2 гады? Дякую. Дзякуй за пытанне. Я бачу сваю працу у складзе каманды, у складзе дэлегацыі. Гэта, вядома ж, калектыўная праца, але якая не выключае і індывідуальных ініцыятываў. Як я ўжо вышэй раней сказаў, то я буду на міжнародным узроўні падсвечваць праблемы беларусаў, якія апынуліся за мяжой. І гэта не толькі эміграцыя, гэта у тым ліку людзі, якія выехалі на некалькі дзён з Беларусі і страцілі пашпарт і не могуць яго аднавіць, выехалі на адпачынак і не могуць паўдзельнічаць у выбарах, бо участкі не адкрываюцца, якія паехалі за мяжу, у іх нешта здарылася, хтосьці памёр альбо спатрэбілася прадаць нерухомасць альбо набыць, і яны не могуць аформіць даверанасць. То бок мы пазбаўленыя ўсіх паслугаў, якія нам павінна аказваць беларуская дзяржава, мы павінны гэта адстойваць, і мы павінны прыцягваць увагу міжнародных органаў, у тым ліку Кангрэсу, мясцовых і рэгіянальных уладаў, да таго, што мы не можам рэалізоўваць свае правы. Таму я буду гэта падкрэсліваць на ўсіх сустрэчах і, канешне ж, прасоўваць, ставіць беларускі народ, каардынацыйная рада і моя фракцыя. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Больш рук не бачу. І дзякуй вялікі. Пераходзім да наступнай кандыдатуры, кандыдаткі спадарання Ірына Халопіца, Коаліцыя Латушка і Рух за свабоду. Калі ласка. Да 5 хвілін. Вітаю всіх. Дякую вялікі за магчымасць прэзентаваць сваю кандыдатуру. Меня зовут Ірына Халопіца. З'яўляюся была дыпламаткай, працавала у МЗС Беларусі, а потым у амбасадзе Беларусі во Францыі. Па адукацыі, вышэйшая адукацыя БДУ, факультэт міжнародных адносінаў і непасрэдна спецыялізацыя знешняя палітыка. Што тычыцца маёй міжнароднай дзейнасці, то я таксама ўжо была дэлегаткай Коордынацыйнай рады 3-го склікання, была намесніцай кіраўніцы міжнароднай камісіі, таксама кіраўніцай дэлегацыі беларускай дэмакратычнай сілы ў Кангрэсе мясцовых рэгіянальных уладаў. Акрамя дзейнасці міжнароднай у рамках Коордынацыйнай рады, я таксама заангажавана ў міжнароднай дзейнасці, камунікацыю з міжнароднымі партнёрамі на розных узроўнях. Гэта сустрэчы і ў міністэрствах, і ў парламенце, і з лакальнымі, і рэгіянальнымі ўладамі. Я маю на ўвазе дадаткова па-за межамі працы ў рамках Кангрэса. Больш за ўсё гэта больш, канечне, у Польшчы, там, дзе я знаходжуся, але таксама і з уладамі іншых краінаў. Фокус маёй працы больш ідзе на менавіта падтрымку і дапамогу беларусаў. Гэта тыя пытанні, якія я адказваю пры падрыхтоўкі да сустрэчы і ўздымаю. Гэта як праблемы легалізацыі, візавай падтрымкі, і гэта могуць быць комплексныя нейкія рашэнні. І таксама часта гэта бывае, што вырашэнне нейкіх складаных і індывідуальных сітуацый. Што тычыцца працы ў Кангрэсе, за свайго досведу, як кіраўніца, я магу, можа, назваць напрамкі, якія нам удалося выбудаваць падчас працы дэлегацыі, таксама я лічу важна іх падтрымліваць. Магчыма, ва ўсім гатовы ангажавацца, але, канечне, ёсць адзін напрамак, які я гатова больш бачу сябе карыснай. Буду называць напрамкі не ў рамках прыярытэта, а па парадку. Першае, што для нас было важна, і я лічу, што мы тут ўжо дабіліся добрых вынікаў, гэта пашырэнне інстытуцыйнае супрацоўніцтва Коордынацыйнай рады з Кангрэсам. Ужо было адзначаны нашы вынікі і працяг мандата, і магчымасць удзельнічаць у назіральных місіях у
выбарах краін-членаў Рады Еўропы, у мясцовых выбарах. Але таксама тут хацела бы зазначыць, што усе дадзеныя прапановы, якія ўсё это пашырэнне інстытуцыйнага супрацоўніцтва сыходзіла з прапаноў ініцыятыў нашай дэлегацыі, і дзякуючы падтрымцы нашых партнёраў у кангрэсе, як бы бюро прыняў рашэнне, разгледзеў іх і прыняў рашэнне пашырыць непасрэдна гэтае супрацоўніцтва. І яшчэ хацелася б зазначыць, што і кіраўніцтва кангрэса падтрымалі публічныя выбары ў каардынацыйную раду, што, як бы, конечно, з'яўляецца вынікам як бы сустрэчаў і прапаноў з майго боку, бо важна, каб кангрэс паказаў нашу падтрымку і што яны бачаць менавіта каардынацыйную раду як асноўны партнёр у супрацы з імі. Другія напрамкі, яны больш, я, конечно, падрыхтоўка на будучыню, тут ужо згадвалася гэта падрыхтоўка да рэформы, тут да Еўрася прамовы дабаўлю, што кангрэс таксама бачыць важным распрацаваць такую дарожную мапу, і гэтым накірунку было б, ну, каб мы планавалі б, я бы таксама планавала бы рухацца ў тым, што дарожную мапу падпісання Беларусю, калі яна, конечно, стане чальцом Рады Еўропы, менавіта харты мясцовага самакіравання, і як бы усе гэтыя канцэпцыі рэформ, разгляды, аналіз, гэта як бы ўсё становіцца у адзін шэраг, у адзін рад для менавіта падрыхтоўкі такой мапы. І яшчэ, конечно, гэта непасрэдна менавіта праца з узмацнення чалавечага патэнцыялу, гэта capacity building. Тут ужо, як ужо было сказана, кангрэс у супрацы пры дапамозе дэлегацыі ўдалося арганізаваць шмат і офлайн і онлайн мерапрыемствы, і воркшопаў, і вебінараў і так далей. Але адзін з пунктаў, якія мы уздымаем падчас сустрэчы з нацыянальных дэлегацый, это менавіта прапрацоўка стажировок і адукацыйных візітаў для беларусаў. Тут праца вядзецца, распрацавана дэлегацыі канцэпцыі, і як бы ёсць адпаведныя і адмысловыя як бы напрацоўкі. І чацвёрты напрамак, які я бачу, я ўжо бачу, што толькі адна хвілінка засталася, гэта непасрэдна і то, што я лічу важным как бы звярнуць увагу, што ў дэлегацыі як бы удалося звярнуць увагу кангрэса на транснацыянальныя рэпрэсіі, з якімі стукаюцца беларусы. Гэта стала тэма, якая уздымалася падчас сайт-івента, это стала тэма, якая таксама ініцыявалася як дэлегацыі, каб упершыню ў гісторыі быў зроблены і ўжо ідзе падрыхтоўка даклада, справаздачы, і потым будзе як бы прымацца рэзалюцыя, і менавіта тое, што датычыцца праблем у Беларусі за межу. І як рэгіянальныя ўлады, мясцовыя могуць гэтым супрацьстаяць, маю на ўвазе, транснацыянальным рэпрэсіям і дапамагаць у вырашэнні праблемаў беларусаў. Я не ведаю, што ёсць ці не ёсць у мяне час, але тут вось па гэтым накірунку я лічу, што тут трэба ўзмацніць працу з нацыянальнымі дэлегацыямі і таксама звярнуць увагу на то, што кангрэс, ён вось калі мы сустракаліся з генеральным сакратаром кангрэса, яны ўсё больш і больш будуць даваць увагу, каб падтрымліваць беларусаў, які былі зняволеныя, там рэпрэсаваных і так далей, і менавіта праз мясцовыя лакальныя праграмы падтрымкі, і яны гатовыя ў гэта ангажавацца. То есть вельмі добра, калі мы разам зможам гэта зрабіць. Дзякуй, буду рад адказаць на пытанне. Дзякуй вялікі, все, час выйшаў, дзякуй. Ці ёсць пытанні, калі ласка, падымайце рукі, спадарыня Александра. Да, ну тут хутчэй такі не каментар, а каментацыя, з Ірынай мы вельмі плотна працавалі і паміж нашымі дэлегацыямі. Я так яшчэ адным бокам назірала як кіраўніца міжнароднай камісіі за дзейнасцю кангрэса і сутыкаліся вельмі часта ў рамках кантактнай групы. Так што магу толькі вельмі рэкамендаваць Ірыну ў гэтую дэлегацыю, каб яна магла працягнуць тую працу, якую пачала, таму што сапраўды часам там як члены дэлегацыі ў Парэ зайздросціла тым поспехам, якія ў іх ёсць у кангрэсе, то есть нават у такой структуры нібыта канкурэнцыя ёсць. Так што Ірына, уся моя падтрымка і поспехаў на выборах. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Вадзім Бабін. Да, добрый день, Ирина. Хотел спросить, а у вас есть какой-то конкретный план того, что вы сказали, общий? Или можно как-то это все общим складом обдумать будет? Спасибо. Як я ўжо сказала, што я бачу гэта важнасць працяг напрамка накірунку, які ўжо выбуданы падчас працы дэлегацыі. Бачу эфектыўнасць менавіта працы. Гэта, на мой погляд, нам было бы добра як бы
як актывізаваць, можа больш узмацніць супрацу менавіта з нацыянальнымі дэлегацыямі, а для таго, каб гэта зрабіць, вельмі добра было б узмацніць супрацу з прадстаўнікамі беларускай дыяспоры і народных амбасад, каб увогуле быць падрыхтаваным і да кожнай сустрэчы, каб ведаць, якія праблемы было б варта вырашыць і якія прапановы было б варта ўзняць. Напрыклад, нават калі ў рамках той ці іншай сацыяльнай праграмы, таго ці іншага праблемы, якія узнікаюць у некаторых гарадах ці рэгіёнах і гэтак далей. Просто што цяжка за такі абмежаваны час выказаць і расказаць усю працу дэлегацыі, таму што яна канкрэтна вядзецца па кожных накірунках, і мне здаецца, што было б, і я таксама заклікала бы іншых, хто будзе абраны ў склад дэлегацыі, больш, каб усе чальцы дэлегацыі былі ангажаваны ў працу дэлегацыі, і лепш, каб трошачкі размеркаваць абавязкі, каб можна было б эфектыўней і больш шырэй дамагацца вынікаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Таксама як шараговы дэлегат, але пры гэтым спікер Координацыйнай рады, дам свой каментар, што калі у меня адбывалася сустрэча з генеральным сакратаром Кангрэса і пасадоўцамі, якія прысутнічалі, сапраўды вельмі пазітыўна адгукаліся пра працу нашай дэлегацыі, менавіта таксама пра персаналію старшыні дэлегацыі, і гэта сведчыць пра тое, што эфектыўнасць гэтай працы была наладжана, у тым ліку дзякуючы не толькі працы ўсёй дэлегацыі, але лідарству Ірыны на гэтай пасадзе. Таму мне падаецца, было б вельмі важна падтрымаць яе. Дзякуй. І пераходзім тады, калі больш няма рук, пераходзім да наступнага кандыдата, ці кандыдаткі, выбачаюся, кандыдата. Алесь Сладко ад фракцыі Наступ. Калі ласка, Алесь, да 5 хвілінаў. Прывітанне, калегі, рады ўсіх бачыць, рады выступіць сёння, прэзентаваць сябе кандыдата у дэлегацыю у Кангрэс мясцовых рэгіянальных уладаў. Паводле адукацыі я магістр адміністрацыі і палітыкі, якраз такі сфера майго навуковага і практычнага інтарэсу гэта еўраінтэграцыя і рэформы, якія праходзілі ў краінах Балканаў. Я вельмі цікаўлюся і гэтым рэгіёнам, і цесна супрацоўнічаю з прадстаўнікамі НДА у лакальных супольнасцях, і якраз таки хацеў бы гэты досвед больш цесна перанесці у Беларусь калісьці. На сённяшні момант я жыву ў Польшы, акрамя харвацкай мовы, якую вывучаў у універсітэце і ведаю на добрым узроўні, магу размаўляць з усімі Балканамі амаль. Польскай мовай валодаю на высокім узроўні, на добрым узроўні валодаю ангельскай мовай. Таксама праходзіў стажыроўкі фэллоўшып у Лондоне у рамках John Smith Trust ад брытанскай МЗ і фундацыі GST. Таксама быў фэллоў у Празе, дзе распрацоўваў персанальны праект па рэформе НДА і дзейнасці беларускіх арганізацый у Польшы і ў Беларусі. На сённяшні момант я таксама з'яўляюся кіраўніком беларускага моладзевага хаба ў Варшаве, і ў рамках сваёй прафесійнай дзейнасці вельмі цесна супрацоўнічаю з мясцовымі ўладамі Варшавы, уваходжу ў склад міжнароднай рады пры варшаўскай мэрыі, дзе абмяркоўваюцца у тым ліку інтарэсы беларускай дыяспоры і іншых прадстаўнікоў іншых народнасцей, з якімі мы таксама супрацоўнічаем. Разглядаем магчымасці удзела беларускіх прадстаўнікоў у мясцовых выбарах у Польшы, тых, хто валодае на сённяшні момант з'яўляецца грамадзянамі Польшы, таму магчыма гэта будзе іншы кірунак той дзейнасці, дзе мы можам пашыраць свой уплыў не толькі ў рамках Координацыйнай рады і дзейнасці на Беларусі, але на сённяшні момант дзе знаходзімся ў тых краінах, дзе пражываем. Канкрэтна дзе я ў Польшы, магчыма можна будзе выкарыстоўваць гэты досвед і ў іншых краінах. У рамках дзейнасці ў Кангрэсе бачу важным кірункам уздымаць тэму не толькі трансгранічных і транснацыянальных рэпрэсій з боку беларускай дзяржавы, але таксама наступствы
еўрапейскіх санкцый, которые вводятся супраць беларускай дзяржавы рэжыму Лукашэнкі, ад которого терпяць грамадзяне Беларусі, у тым ліку, которые жывуць у краінах еўразвязу, і якраз таки гэтыя тэмы я б хацеў здымаць з прадстаўнікамі дэлегацый розных краін і недзе на простым узроўні, на рэгіянальным узроўні вырашаць гэтыя пытанні і дапамагаць дыяспарам у тых праблемах, якія ў іх узнікаюць. Таксама я з'яўляюся прадстаўніком народнай амбасады Беларусі ў Польшчы, супрацоўнічаю з іншымі народнымі амбасадамі. Як ужо мае калегі, калежанкі казалі, важна добра рыхтавацца да дэлегацыі. Я думаю, што сетка народных амбасадаў і таксама сетка беларускіх арганізацый, з которыми мы тесно супрацоўнічаем у Еўропе, павінна быць такім падмуркам для дэлегацыі. І таксама я прапаную іншым дэлегатам Координацыйнай рады, которые не ўваходзяць ні міжнародную камісію, не ўваходзяць у іншыя дэлегацыі, быць тымі крыніцамі інфармацыі, быць нашымі памочнікамі у гэтай працы. Таму адным з тых, можа, першых крокаў у падрыхтоўцы я прапанаваў зрабіць некі файл, некую форму, праз якую іншыя дэлегаты таксама могуць перадаваць ту інфармацыю, тыя тэмы, уздымаць тыя тэмы і прапрацоўваць у падрыхтоўцы да сустрэч. Таму што не толькі 6 дэлегатаў павінна удзельнічаць у сустрэчах, у паездках, але і ўсе іншыя дэлегаты маюць на гэта права, і мы будзем толькі іх прадстаўнікамі. Таму заклікаю галасаваць за мяне, падтрымліваць, і я буду таксама і вашым голасам на тых пляцоўках, тых сустрэчах у рамках кангрэса, у сайд-івентах і іншых дадатковых мерапрыемствах, которые, спадзяюся, можна будзе арганізоўваць дзякуючы гэтай магчымасці, і разам зробім гэта найбольш эфектыўна у кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні да спадара Алеся? Рук не бачу, я вельмі выбачаюся, дарэчы, я пракруціў у дакуменце, наступны быў павінен быць Андрей Колас. Выбачайце, вялікая ласка, спадар Андрей, але вось як будзеце завяршаць прэзентацыі. Андрей Колас, калі ласка, вам слова да 5 хвілінаў. Спадар Андрей, вы тут? Добрый день, поважанное господарство. Добрый день, меня чуваць, видать. Вось, меня зовут Андрей Колас, и я так само вылучаю свою кандидатуру на право занять место делегата у Конгрессе мясцовых и региональных уладов. Я человек новый, тем больше у международной политике, и хочу сказать, что мясцовыя улады у Беларусі гэта для мяне нешта практычнае. Тэма мясцовага самакіравання гэта тое, з чым я быў звязаны 8 год у Беларусі, тому што я хоць і не быў фармальным членам некіх устаноў уладных, але ж за 8 год я быў кіраўніком буйнога прадпрыемства, буйнога, скажем так, на рэгіянальным узроўні, і прысутнічаў прыблізна каля 100 паседжанняў наших альбо у нашым раёне, альбо ў нашым сельсавеце. Таму для мяне гэта блізкая тэма, і я бы больш хацеў на яе паглядзець практычна. Я вывучыў досвед таго, што рабіла папярэдняя дэлегацыя, і шчыра кажучы, хочу падзякаваць таму, што было зроблена за мінулыя гады. Гэта вельмі добра, і я бы хацеў бы у будучым карыстацца вось гэтым досведам і таксама будаваць не нешта новае свае, а як бы не пачынаць з нуля. Вось. Што тычыцца канкрэтных такіх маіх дзеянняў, чаму я хочу менавіта ў гэты кангрэс
прыйсці як дэлегат. Я хочу больш засяродзіць увагу на тым, што перада мной казала гаспадарыня Ірына Халопіца. Яна казала пра тое, што мы будзем рабіць, калі ўлада ў Беларусі зменіцца, і якім чынам мы будзем там арганізоўваць самакіраванне. Для мяне гэта істотна. Я бы, конечно, уздымаў бы такія пытанні, як стажыроўкі беларусаў у органах мясцовай улады краін ЕС. І гэта, мне падаецца, істотнай рэчаю. Таксама я бы хацеў бы, каб таксама беларусы удзельнічалі ў канкрэтных назіральніцкіх місіях у мясцовыя выбары, у мясцовых выбарах у краінах ЕС. І я спадзяюся, што моя праца у якасці дэлегата будзе карыснай. Вось. Таму я заклікаю вас падтрымаць мою кандыдатуру. Я чалавек новы і гатовы працаваць у камандзе. Дзякую за ўвагу. Гатовы да пытанняў. Дякую вялікі. Калі ёсць пытанні да спадара Андрэя Коласа, калі ласка, падымайце рукі. Ксенія Луцкіна, калі ласка. Спадар Андрей, тут скажите, калі ласка, вы падчас вашай перадвыбарнай гонкі, тут у нас ўжо сканчаецца тэрмін, які вы давалі сабе альбо каардынацыйнай радзе на тое, каб паказаць эфектыўнасць, а потым яе распускаць. Зараз вы сябе прапаноўваеце у якасці дэлегата на бліжэйшыя 2 гады. Каардынацыйная рада, вы пабачылі сэнс? Не зусім зразумела. Пачакайце, значыцца... Распускацца будзем? Я чакаў пытанняў наконт прадвыбарнай гонкі, яны заўсёды да мяне далятаюць. Я рады, што вы так цікавіцеся. Мы зараз трошки не пра гэта. 100 дзён у нас сканчваюцца, і калі я не памыляюся, напрыканцы верасня. Вось я думаю, што я выступлю, абавязкова выступлю і вам адкажу наконт пытанняў у каардынацыйнай радзе пра яе працу. У мяне вельмі шмат не прэтэнзій, а, скажем так, вельмі шмат таго, што мне не падабаецца, напрыклад, выбары сакратара каардынацыйнай рады, незразумела, калі будуць, і я бы хацеў, каб вы гэтыя пытанні ўздымалі. Мы зараз знаходзімся, у нас у павестцы зараз вылучэнне моей кандыдатуры у Кангрэс мясцовых уладаў. Давайте про гэта паразмаўляць. Калі што, давайте я вам адкажу на ўсе астатнія пытанні, што мне не падабаецца у каардынацыйнай радзе, што я буду далей рабіць. Гэта, я думаю, іншае пытанне. Дзякуй. Спадарня Ксенія, вас не чуваць, але па руках, калі ёсць каментар, то наступны. Спадар Юрай Зінкович. Дякую вялікі, спадар спікера. Спадар Колас, тады ў мяне працяг пытання. То есть вы зараз вылучаецеся ў дэлегацыю Кангрэса. Вось, пройдзе месяц, і як я разумею з вашых словаў, вы лічыце, што каардынацыйную раду все ж таки варта распускаць. І што вы будете рабіць в тым выпадку, калі каардынацыйная рада... Пачакайце, я скончу пытанне. Што вы будете рабіць в тым выпадку, калі каардынацыйную раду з вашего пункту гледжання все ж таки трэба будзе распускаць, і што будете рабіць, калі яна распусціцца? Як будзе лёс вашего месца тады в Кангрэсе? Глядзіце, вы так пытанне ставіце, быццам бы я казаў у сваёй парадвыбарнай праграме. Я казаў пра тое, што я буду ратаваць за распуск каардынацыйнай рады тады, калі яна не будзе нармальна працаваць. Я так казаў. Вы зараз сцвярджаеце разам са спадарняй Ксеніяй Луцкіной аб тым, што я абавязаны яе распусціць, прычым напрыканцы верасня. Гэта вашыя словы. Гэта першае. Па-другое, яшчэ, што тычыцца дэлегацыі і ўвогуле, што тычыцца працы. Я думаю, я вам ужо сказаў, што праз месяц я выступлю, я раскажу, як гэта ўсё арганізавана, я раскажу. Гэта будзе яшчэ выступ, яшчэ 100 дзён не скончыліся. Калі будзе час, будзе і размова. Давайте мы будзем зараз абмяркоўваць менавіта гэта, а не маю прадвыбарную кампанію, так? Добра, зразумела. Кароткі каментар спадарні Ксеніі, калі ласка. Я хотела бы просто падзякаваць спадару Юрасю Зінковічу, тому што той момант, калі мне быў выключаны мікрафон, ён агучыў мае думкі. Дзякую. Спадар Колас, усім нам з вами карыснай працы, каб не трэба было нікога распускаць.
Добра, дзякую. Бачыце, вось такія заявы вельмі, як кажуць, выклікаюць цікавасць у дэлегатаў. Адзінае, што зазначыць, што ні ў кога з дэлегатаў персанальна няма такой функцыі, магчымасці і паўнамоцтва, каб распусціць каардынацыйную раду, але зразумела, што кожны, як кажуць, набірае папулярнасць і вядомасць гучнымі заявамі. Усім дзякую за гэтыя заявы і за свайго боку лічу, што сённяшнія ўсе выступоўцы даволі адказна падышлі да сваіх выступаў, прапанавалі свае падыходы, і мне падаецца, дзякую усім за канструктыўныя пытанні, і мне падаецца, гэта вось дэманстрацыя таго, што гэты склад прафесійны, ведае, дзеля чаго ідзе ў каардынацыйную раду, і ведае, як працаваць, інструменты, механізмы, і вось гэта вельмі класна і вельмі прыемна. Таму усім вялікі дзякуй за выступы. І прапановую другое пытанне парадку дня закрываць і пераходзіць да трэцяга пункту парадку дня. Гэта што там у нас? Гэта у нас змены ў пратакол. Прапановы, дарэчы, не самі змены ў пратакол, а прапановы па рэфармаванні пратакола аб узаемадзеянні склікання ўпаўнаважанай працоўнай групы. Ад фракцыі «Наступ» дакладае, я так разумею, Елізавета Пракопчук. Дякую вялікі. Ласка, вам слово. Дякую. Я пашырю документ, каб яго ўсе бачылі. Спадзяюся, ўсім добра бачна. Зараз. Агулам я хочу пачаць перад гісторыяй, так? Просто як мы прыйшлі да гэтых 4 пунктаў. Спачатку у фракцыі «Наступ» была прапанова, прапісаная па пунктах, як мы хочам менавіта рэфармаваць пратакол, але падцяг размоваў на нарадзе фракцыі было вырашана, што для склікання УПГ, упаўнаважанай працоўнай групы, нагадаю, што гэта група, якая складаецца, у якую ўваходзяць прадстаўнікі ад 3 актараў, ад каардынацыйнай рады, ад аб'яднанага пераходнага кабінету і ад офіса Святланы Ціханаўскай, мы мусім пачаць сфармаваць агульную рамку. І вось гэтая агульная рамка зараз для вас бачная. Я адзінае, што тут агулам 4 прыярытэты ад найважнейшых да менш важных, і першы прыярытэт – гэта пытанне наконт стратэгічных паўнамоцтваў каардынацыйнай рады. Калі вы былі азнаёмленыя з сённяшнім пратаколам аб узаемадзеянні каардынацыйнай рады і аб'яднана-пераходнага кабінета і офісу, то вы можете заўважыць, што у каардынацыйнай рады паўнамоцтвы даволі эфектыўныя, можа, гэта трошки занадта громкае слово, але такія не вельмі яўныя, так? Яны ўсе сыходзяць да таго, што мы маем права заслухоўваць прадстаўнікоў, напрыклад, аб'яднанага пераходнага кабінету, маем права нешта прапаноўваць, але ніякага мандату у нас на тое, каб кантраляваць выкананне нашых прапановаў ці прыняцце нашых прапановаў, у нас няма. Таму першы прыярытэт – гэта стратэгічныя кантрольныя паўнамоцтвы КР адносна АПК і удзел каардынацыйнай рады ў фармаванні палітычнай частцы аргштатнай структуры АПК. Што тут маецца на ўвазе ў гэтым другім пункце? Гэта пытанне таго, якія прадстаўнікі, якія агулам палітычныя пазіцыі нам патрэбныя і якія не патрэбныя. Вось. Другі прыярытэт, ён больш в тэхнічнай частцы кантролю кранаецца, гэта фармаванне кантрольнага механізму, і як частка кантрольнага механізму гэта вотум недаверу з боку КР да прадстаўнікоў АПК. Зараз такога механізму не існуе, акрамя як добрай волі нацыянальнай лідаркі, якая можа прыслухацца да меркавання каардынацыйнай рады альбо не прыслухацца да яго. Таксама пункт 2.2 – гэта стварэнне механізму вырашэння канфліктаў паміж АПК і КР. Тут маецца на ўвазе, што калі КР будзе мець гэты імператыўны мандат, які будзе надаваць абавязкі АПК аб іх выкананні, аб выкананні, напрыклад, нейкіх стратэгічных рашэнняў каардынацыйнай рады, як і што рабіць, калі, напрыклад, прадстаўнік АПК не захоча прыслухоўвацца да нейкай прапановы каардынацыйнай рады.
І таксама гэта ўжо прапанова не наступу, але падчас абмеркавання больш шырокага было вызначана, што было б добра, калі б паміж прадстаўнікамі аб'яднанага пераходнага кабінета і профільнымі камісіямі, якія непасрэдна адносяцца да працы прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета, былі створаныя камісіі ці нейкія групы супрацоўніцтва для таго, каб разам каардынаваць працу. Трэці прыярытэт – гэта памер квотаў прамых прызначэнняў з боку КР. Мы адразу, як наступ, прыходзілі не з пазіцыі, што КР можа не прызначаць увесь кабінет, то бок можа быць прызначана толькі частка, і мы як бы будзем давольныя, калі абавязковыя прызначэнні будуць кранацца толькі часткі прадстаўнікоў. Таму мы на гэтым і застанавіліся, то бок колькасць, квоты, гэта ўсё будзе часткай перамоўнага працэсу паміж прадстаўнікамі трох структураў. І канкрэтная мадэль вета ад нацыянальнай лідаркі і спосаб ягонага пераадольвання. Тут маецца на ўвазе, што нацыянальная лідарка можа і мусіць мець пэўны ўплыў на рашэнні стратэгічныя, напрыклад, каардынацыйнай рады і нейкі ўплыў на вырашэнне якраз канфліктаў паміж каардынацыйнай рады і прадстаўнікамі АПК. Так, і чацвёрты прыярытэт, ён цалкам складаецца з працэдурных пытанняў. Гэта тэрміны ўсіх працэдур датычных пратакола. У нас зараз амаль ніякіх няма прапісана тэрмінаў. Парогі для галасавання ў каардынацыйнай рады датычных пратаколаў взаемадзеяння, то бок гэта там, напрыклад, колькі галасоў патрэбна, каб прызначыць прадстаўніка АПК, колькі галасоў патрэбна, каб змесціць чалавека, колькі галасоў патрэбна, каб нейкі стратэгічны прыярытэт быў прыняты як стратэгічны, гэтак далей. Дакладны пералік таго, што лічыцца стратэгічным прыярытэтам, тому што мы разумеем, што гэта можа быць праблемай. А таксама архітэктура і рэгламент працы працоўных групаў створаны для супрацоўніцтва паміж профільнымі камісіямі КР і прадстаўнікамі АПК. Тут, спадзяюся, ўсё зразумела. Я падчас абмеркавання на нарадзе фракцыі гэтага дакумента я зразумела, што агулам ёсць две пазіцыі у каардынацыйнай радзе, так, тыя людзі і тыя фракцыі, якія падтрымліваюць ідэю рэфармавання ў той ці іншай меры. Ёсць людзі, якія супраць рэфармавання, ёсць людзі, якія кажуць, што мы занадта моцна хочам рэфармаваць гэты пратакол, некаторыя кажуць, што і так што трэба яшчэ больш жорстка рэфармаваць пратакол. Таму я спадзяюся, што вось такія прыярытэты, даволі шырокая рамка, як нам падаецца, прапанаваная, каб любы чалавек, які будзе ў выніку прадстаўляць каардынацыйную раду ў гэтай упаўнаважанай працоўнай групе, мог прадстаўляць пазіцыю каардынацыйнай рады. Наступ прапануе прыняць гэтыя 4 прыярытэты якраз як рамку і склікаць упаўнаважаную працоўную групу для гэтага, для знаходжання якраз месца гэтых зменаў і знаходжання нейкага агульнага грунту з прадстаўнікамі астатніх структураў. Я спадзяюся, што аб'яднаны пераходны кабінет і офіс Святланы Ціхановскай таксама зацікаўлены ў тым, каб каардынацыйная рада і нас 80 чалавек, і людзі, як мы нават зараз проста пабачылі з дэбатаў, тых, якія адбыліся на пасады ў Кангрэс-Парэ, то у нас шмат экспертызы, у нас шмат людзей, якія разбіраюцца добра ў розных структурах, і мы б хацелі, каб гэтыя людзі са сваёй перспектывай і са сваім досведам не былі выключаныя з працы стратэгічнай аб'яднанага пераходнага кабінету. У мяне ўсё, дзякую, гатовы адказаць на пытанне. Дзякую, Елизавета, за выступ, прэзентацыю. Бачу ўжо 3 рукі. Александра Мамаева, калі ласка.
Так, дзякуй вялікі яшчэ за такую ініцыятыву па рэфармаванню. Сапраўды мне падаецца, што яно патрэбна, гэтая неабходнасць саспела, але мне таго, чаго мне не хапае зараз у гэтым дакуменце і ў прыярытэтах, гэта, па-першае, большага ўзаемадзеяння з офісам, бо ён тычыцца ў большасці толькі кабінета, і па-другое, гэта была моя прапанова аб стварэнні нейкіх працоўных механізмаў па абмену інфармацыі, таму што зараз гэта ў пратаколе ёсць, але няма канкрэтных механізмаў, і хто гэтай інфармацыі павінен абменьвацца з кім, як часта, у якіх фарматах. Менавіта таму я прапанавала стварэнне працоўных групаў, і зараз я бачу дзве такія вось, якія ўжо саспелі, якія ўжо абмяркоўваюцца, гэта па міжнароднай працы і па бяспецы. І прашу таксама ў гэтых прапановах дапісаць, што гэта не толькі паміж профільнымі камісіямі каардынацыйнай рады РПК, але абавязкова яшчэ офісам і таксама іншых структур, якія займаюцца вось менавіта гэтым накірункам. Далей там сапраўды прапісаны ўжо механізмы, як яны будуць узаемадзейнічаць, з якой перыядычнасцю сустракацца, гэта дэталі. Але я вельмі прашу, каб сюды быў таксама ўключаны офіс, тому што калі мы кажам, напрыклад, пра міжнародцы, з майго досведу вельмі такі добры і пастаянна быў кантакт з аб'яднаным пераходным кабінетам, а нейкай сістэмнай працы. А з офісам не хапала менавіта таму, што яны вельмі шмат курыруюць накірункаў, і тут праца магла б быць больш эфектыўная. Дзякуй. Так, попрошу дадаць проста ў дакумент тады прапановы, дзе вы бачыце ролю офіса, і каб гэта было ўлічана. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Адзіны момант, які зазначу, мы не можам выходзіць за рамкі 3 структураў. Мы не можам прапісваць іншыя арганізацыі. Это протокол 3 структураў. Аліса Рыжыченко, калі ласка. Так, дзякую. У мяне шмат пытанняў. Я зацікаўлены бок, таму што я з'яўляюсь прадстаўніцай па эканоміцы ОПК. Я агучу ўсе зараз пытанні, перш за ўсё, Ліза, вы казалі, што было больш шырокае абмеркаванне, і у рэзультаце, у выніку вы дадалі нешта там яшчэ. З кім гэта былі больш шырокае абмеркаванне? Мабыць, гэта былі нейкія фракцыі, чаму гэта не было абмеркавання з іншымі фракцыямі, гэтак далей. Наконт працоўных груп. Я цалкам за працоўныя групы, і больш за тое я скажу, што калі было трэцяе скліканне, паміж мною і чальцамі трэцяга склікання была працоўная група па распрацоўкі сістэмы самафінансавання, у якой прымалі ўдзел чальцы Координацыйнай рады кааліцыі «Латушка і руха за свабоду» фракцыя. Ніхто не перашкаджаў, каб працаваць разам, і калі ёсць мэта, ёсць жаданне рабіць гэтыя працоўныя групы, для гэтага не патрэбны ніякія палажэнні і механізмы. Яно наўпрост працуе. Больш за тое, былі прапісаны механізмы і палажэння аб такой працоўнай групе па сацыяльнай палітыкі, але наколькі я дакладна ведаю, што з боку Координацыйнай рады не было ніякай камунікацыі з прадстаўніцай АПК па сацыяльнай палітыкі, і было шмат пытанняў. Вольга Зазулінская узняла руку, яна больш распавядзе пра гэта, таму што яна непасрэдна займала гэту пасаду. Яна мае досвед непасрэдна гэтай супрацы, якая не адбылася, нягледзячы на тое, што былі прапісаны працэдуры. Вы таксама прапісалі, што вы хочаце мець больш уплыву на чальцоў АПК, фармаваць фактычна склад АПК. І тут у мяне пытанне, хто будзе браць на сябе адказнасць за гэта. Таму што зараз я магу запытаць вас, ці ведаеце вы, за што адказны прадстаўнік па сацыяльнай палітыкі, ці прадстаўнік па эканоміцы і фінансах, якія абавязкі ўваходзяць у гэтыя накірункі, напрамкі, і за што яны адказваюць таксама перад тымі, хто фінансуе гэту дзейнасць. І таму у мяне адразу пытанне, хто бярэ за гэта адказнасць. Калі вы
маеце жаданне ўплываць на гэта, то тады вы павінны несці адказнасць за тое, што выконваецца. Таксама вы пазначылі, што толькі некаторыя пасады вы бы былі задаволены пазначаць, і я папрасіла, каб вы агучылі, якія менавіта пасады вы б хацелі пазначаць у АПК. І таксама пытанне, чаму адсутнічае офіс. Гэта трохбаковае пагадненне аб стасунках, аб супрацы, і офіса тут наогул няма. Ці не звязана гэта з тым, што чаліня вашай фракцыі Маргарыта Ворахова пакінула АПК і застаецца працаваць у офісе. І больш ваше, скажем так, внимание пайшло на АПК, а не ў офіс. Ну вось гэта на першы погляд мои пытанні, але таксама калі я не ведаю, калі я атрымаю гэты дакумент і буду мець магчымасць пачытаць яго больш падрабязней, можа узняцца яшчэ шмат пытанняў. Ну і таксама ёсць канкрэтны прыклад. Зараз у нас ёсць толькі выканаўчыя абавязкі па сацыяльнай палітыкі прадстаўніцтва, і пакуль што Координацыйная рада не прапанавала сваю кандыдатуру. І больш хочу пазначыць, што калі я прыйшла на пасаду прадстаўніцы па эканоміцы, да мяне 2 года Координацыйная рада не прапанавала нікога на гэтую пасаду. Таму перад тым, як нешта змяняць і браць на сябе адказнасць, таму што адказнасць тут непазбежна, калі вы уносіце такія змены, вы павінны разумець, што вы будзеце мець магчымасць гэта ўсё выконваць. Дякую. Дякую вялікі. Я першым перадам слово Елізавеце. Трошки такая невеликая ремарка. Пытанне слушнае. Мне падаецца, вельмі важна было бы працэдурна пайсці ў документ, каб усе чальцы Координацыйнай рады маглі пасядзець, пачытаць, унесці свае прапановы, выказацца, бо мы можам зараз пайсці ў вельмі такі доўгі працэс выказвання пазіцыяў, плюс-мінус тут гэтая пазіцыя зразумела. Я разумею, што у нас публічная інстытуцыя і вельмі важна выказаць гэтыя пазіцыі, але каб мы просто не зацягнуліся на доўгія гадзіны, да, я прашу как бы коротко дзесьці адказваць на гэтае пытанне і глядзець на тое, каб мы перайшлі ўжо непасрэдна ў працэдурны вопрос. Па-першае, вынесці гэты документ на абмеркаванне ўнутры Координацыйнай рады для ўсіх дэлегатаў, потым на галасаванне, а потым на стварэнне гэтай упаўнаважанай працоўнай групы, дзе мы пачуем пазіцыю і офіса, і АПК, ну, как бы нашыя дэлегаты, упаўнаважаны людзей адстаиваць пазіцыю, якую как бы адзначыла Координацыйная рада. Вось мне падаецца, гэта вельмі важна, але так выказаць трошки пазіцыі, свае погляды на гэтае пытанне таксама важна. Елізавета, калі ласка. Дякую. Я по парадку пойду. Было больше, что я маю на увазе под больш широким абмеркаваннем. Усе документы, наколькі я разумею, публікуюцца, нават тыя, якія выносяцца на нараду фракцыі, на абмеркаванне нарады фракцыі, публікуюцца ў нашым агульным чаце з анонсамі. І я там бачыла якраз каментары просто ад дэлегатаў, якія не з'яўляюцца сябрамі нарады фракцый, таму я і кажу пра больш шырокае абмеркаванне. Да таго ж быў спачатку падрабязны дакумент з прапановамі наступа са зменамі па кожным пункце, але па запыце нарады фракцыі мы звялі гэта ўсё якраз да адной, да больш сціплай нейкай рамкі, каб усім было комфортна працаваць, не гледзячы на тое, каго ў выніку абяруць прадстаўляць Координацыйную раду ў упаўнаважаную працоўную групу. Працоўныя групы добра, што вы падтрымліваеце, я таксама лічу вельмі карысны механізм, магчыма дадаць офіс, але гэта пазней, але пытанне ў тым, наколькі, яшчэ раз, імператыўны мандат, так і нейкую магчымасць не просто не толькі абменіцца інфармацыяй, а як бы больш шчыльна супрацоўнічаць. Я разумею, што ў кантэксце ўсяго дакумента гэта можа не гучаць як частка нейкага кантрольнага механізму, але асабіста я бачу гэта як магчымасць кантролю за дзейнасцю АПК і магчыма офісу, але пра гэта пазней, каб адсочваць, ці выконваюцца тыя стратэгічныя прыярытэты, за якія прагаласавала Координацыйная рада,
прадстаўнікамі АПК. Чаму больш уплыў на сябраў АПК, а не на офіс? Я просто... Магчыма, гэта тут мой нейкі баяс, так, мне просто, я не вельмі добра валодаю інфармацыяй, наколькі у плотнай звязцы знаходзіцца АПК і офіс, магчыма таму, але пытанне, мне просто падаецца сітуацыя тады ненармальнай, калі офіс бярэ на сябе адказнасць за выкананне працы АПК. То бок я б тады ставіла пытанне аб тым, чаму АПК па сённяшні дзень не вынесла пытанне аб тым, каб змяніць пратаколы ўзаемадзеяння і забраць як бы свае кірункі працы сабе. Але гэта іншае пытанне. Было слушнае пытанне пра тое, што вось не прызначаюцца некаторыя прадстаўнікі. Я думаю, што па сацыяльнай палітыцы хутка будуць прапановы. Не пераймайцеся, але вось па астатніх, па эканоміцы і яшчэ, думаю, давольна слушны прыклад, гэта прадстаўнік па узнаўленню правапарадка. Ён таксама 2 гады, падаецца, не быў прадстаўлены аніяк, як бы не было яго. Але гэта пытанне таго першага прыярытэту, пра які казала, пра аргштатную палітычную частку аргштатнай структуры. Ёсць магчымасць, ёсць верагоднасць, што такія прадстаўнікі ў працы кабінета проста не былі патрэбныя, і прадстаўнікі Каардынацыйнай рады, напрыклад, не бачылі патрэбы ў гэтых пасадах. Але гэта не да вас асабіста, Аліса, нейкая, не ведаю, скарга на вас. Не, гэта, як бы проста я так разумею рэчаіснасць. І было б узнята добрае пытанне, ці Каардынацыйная рада ўвогуле разумее, хто за што бярэ адказнасць, у каго якія стратэгічныя прыярытэты. Калі вы паглядзіце папярэднія слуханні, шмат якія фракцыі хацелі зразумець, ці ёсць нейкія працоўныя інструкцыі ў гэтых людзей, якія займаюць гэтыя пасады. І мы зразумелі, што не. А калі ёсць, то яны не тое, каб хочуць з намі дзяліцца. І калі ёсць нейкія стратэгічныя планы, мы таксама пра іх не ведаем. Таму агулам увесь уся гэтая прапанова па змене ўзаемадзеяння паміж АПК і Каардынацыйнай рады, яна зроблена якраз для таго, каб Каардынацыйная рада, хоць бы даведалася, якія планы у прадстаўнікоў АПК, што яны збіраюцца рабіць і кантраляваць іх працу. Падаецца, про офіс я збольшага адказала. Так, я думаю, да, давайте как бы ісці по гэтых пытаннях, бо мы можем как бы зацягнуць гэты працэс, але агулам кароткі каментар наконт таго, што да, ёсць практыка, ёсць документ, частка таго, што можна выконваць на практыкі, ўжо зафіксавана праз пратакол, а частка, зразумела, ёсць пытанне, і давайте глядзець, як можна гэта пытанне вырашыць. Мікіта Семененко. Спадарыня Елізавета, пасля таго, як азнаёміўся з вашай рэформай, побачыў дакумент у чаце, які пакінуты быў там на рады фракцыяў, пакінуў свае каментары, прапановы правак, бо звярнуў увагу на тое, што ў гэтым дакуменце апісаная такая працэдура, як вотум недаверу прадстаўнікам АПК. І моя прапанова заключалася ў тым, каб замест вотум недаверу увесці канструктыўны вотум недаверу. У гэтай сітуацыі прадстаўнікі Каардынацыйнай рады абавязваюцца вылучыць кагосьці на месца прадстаўнікоў АПК, якім выказаны быў вотум недаверу. Гэта дазваляе не пакідаць спадарню прэзідэнтку элект і беларускі народ сітуацыі, калі протаміністраў здымаюць і нікога не прапануюць узамен. І гадамі гэтыя пазіцыі застаюцца вакантныя. Іх трэба ў ідэале альбо ліквідаваць, альбо на іх месца адразу ж прапанаваць свае кандыдатуры ад Каардынацыйнай рады. Такая практыка выкарыстоўваецца ў рацыяналізаваным парламентарызме, такім як у Польшчы, напрыклад. І маё пытанне да вас, што вы думаеце наконт гэтай праўкі? Ці вы яе ўлічылі ў сваёй рэформе? Ці вы лічыце, што варта пакінуць выключна вотум недаверу без абавязку дэлегатаў прапановваць сваю кандыдатуру, сваіх кандыдатаў в АПК? Дзякуй. Я могу адказаць, спадар спікер? Я бачыла так гэты каментар, я не выпадкова вось такую агульную рамку так заставіла, то бок якраз, каб гэта было частка перамоўнай пазіцыі, калі яна спатрэбіцца. То бок наша задача была зафіксаваць, што мы хочам вотум недаверу, калі мы можам дамовіцца пра які
як ён канкрэтна будзе рэалізаваны ўжо падчас працы ў паўнаважанай працоўнай групе спакойна. Так, я хотел бы просто зазначить яшчэ раз тое, што мы прапановваем, гэта не значыцца, што яно так будзе, бо прыняццё рашэння ў пратаколе адбываецца трохбакова. Гэта складаны, перамоўны, доўгі працэс. Валерий Мацкевич. Да, коллеги, пакуль слухаў прэзентацыю, згадаў, што аднойчы спікер другога склікання координаційної ради основним вынікам своей фракції публічна трансляваў тое, што яны дамагліся слухання ў аб'яднанага пераходнага кабінета. Это вот, собственно, все, о чем они могли сказать. У меня вот складывается такое ўражанне, что каб замест займацца пазітывісцкай повесткой, якая дапамагала нам дыскутаваць у Менску альбо спрашчала жыццё беларусаў за мяжой, мы вось як бы такую вялікую дзейнасць разводзім пра тое, хто каго і як будзе кантраляваць. Пры тым, што я ўжо неаднойчы казаў, што мы патэнцыял сённяшняй дамовы, сённяшняга пратакола так і не вычарпалі. Раматаваць трэба там, дзе не працуе. І ў развітых дэмакратыях заўжды прапануюць рэфармаванне альбо карэктыроўку тых працэсаў, якія, ну скажем, маюць прэцэдэнты парушэння нейкай справядлівасці. Пакуль слухаў калег, крыху пагугліў Азарова, слуханні якога адбываліся ў жніўні 23-го года, якраз фактычна ваша фракцыя, яна адвакатавала яго непадтрымку. І координаційная рада дала рэкамендацыю не ўхваляць яго на пазіцыі прадстаўніка. І кіраўніца кабінета прыслухалася і не зацвердзіла яго на пазіцыі. То бок фактычна мы не маем ніводнага прэцэдэнта, калі б меркаванне, галасаванне координаційнай рады не было пачута кіраўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета. І то бок няма прэцэдэнта. Нельга сказаць, што вось координаційная рада галасуе, а кіраўніца кабінета ігнаруе і, значит, валюнтарысцкі кагосьці там прызначае альбо не прызначае, калі координаційная рада падтрымлівае гэтага кандыдата. Такіх фактаў няма. Так, за гады, якія мы маем вось гэтае ўзаемадзеянне. І калі быць дакладным, прадстаўніка па узгаданай вамі пазіцыі па абароне, значыць, узнаўленню законнасці правапарадку не было не 2, а 3 гады. І на маю толькі памяць прызыва ад кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета нашай лідаркі было больш за 10, толькі я памятаю, каб координаційная рада кагосьці прапанавала. І Мікалай Казлоў быў прызначаны вось толькі нядаўна, у 26-м годзе, што фактычна кажа пра тое, што 3 гады былі без гэтай пазіцыі. Калі мы кажам пра тое, што мы хочам кантраляваць праз выкананне аб'яднаным пераходным кабінетам нейкіх там рашэнняў координаційнай рады, то у мяне пытанне, колькі пастаноў ці іншых абавязковых ці рэкамендаваных да выканання рашэнняў, дакументаў было перададзена за апошні, ну скажем, ад пачатку кадэнцыі вамі да разгляду у АПК, умоўна кажучы. Колькі было запытаў, каб мы зразумелі, што гэтыя запыты, напрыклад, былі не пачутыя, альбо былі адвергнутыя, альбо не было механізму іх рэалізацыі. У мяне такіх фактаў няма, прынамсі мы пра іх не дыскутавалі, не абмяркоўваліся, ніхто з гэтай нагоды узрушана не казаў пра тое, што яны ігнаруюцца. І таксама вельмі цікавая гісторыя пра архітэктуру АПК. Ці існуючы пратакол узаемадзеяння перашкаджае нам у координаційнай радзе сфармаваць сваю прапанову по рэформе архітэктуры АПК. Напрыклад, калі мы з вами лічым, што пазіцыя Мікалая Казлова у аб'яднаным пераходным кабінеце не адпавядае, скажем, вехі часу,
яна не патрэбная. Ну так давайте мы складзем нейкі там ліст рэкамендацыйны з абаснаваннем, што мы хочам бачыць у аб'яднаным пераходным кабінеце не 8, а 12 альбо 4 пазіцыі і дадзім абгрунтаванне. Падыскутуем, паглядзім, якая будзе рэакцыя. А так атрымліваецца, што мы нават не дзелімся сваімі ідэямі, не перадаем іх у рамках дзеючага протакола, але хочам зрабіць рэформу, каб у нас была магчымасць рабіць тое, на што у нас і так ёсць магчымасць. І таму гэта, канешне, не вельмі вызывае давер, выглядае крыху як такая піар-акцыя, дзе фактычна ўсе доводы адносна таго, што мы хочам атрымаць, насамрэч мы і так можам атрымаць у дзеючай рэдакцыі. І пастановы пісаць, прапаноўваць да выканання, і прапанаваць змену архітэктуры, і прапаноўваць кандыдатаў на пасады, таму што калі зараз, напрыклад, мы прыйдзем з прапановай стварыць ОРГ і скажам, дайце толькі выключнае права каардынацыйнай радзе займаць тыя ці іншыя пасады, фармаваць іх, то я уяўляю сабе, як бы мы пражылі апошнія гады, калі б сам кабінет не прапаноўваў каардынацыйнай радзе палову з прадстаўнікоў, якіх пасля каардынацыйная рада і ухваляла. Што гаворыць пра тое, што каардынацыйная рада ўсё ж такі лічыць іх рэлевантнымі, як, дарэчы, і за Мікалая Козлова прагаласавала каардынацыйная рада. Ну, то бок, каб выглядаць салідна, неяк, па-даросламу, можа, давайте пачнем з таго, што мы скарыстаемся тымі магчымасцямі, якія у нас ужо ёсць, каб не арганізоўваць дзейнасць дзеля дзейнасці. Дзякуй. Дзякуй, пазіцыя зразумелая, тут больш, мне падаецца, каментары, чым пытанні былі. Так, я думаю, што зноў жа мая прапанова перавесці ўсё ў працэс працоўнай групы, непасрэдна ўпаўнаважанай працоўнай групы, дзе ўсё гэта будзе абмяркоўвацца і прымацца рашэнні і шукацца выхады, мне падаецца, гэта такі заход, які можа даць нам магчымасць вырашыць гэтае пытанне, але прапанаваць каардынацыйная рада ў праве, у сваім праве, таму тут таксама можам меркаваць. Ольга Зулинская, калі вас. Да, спасибо большое. Я с самого начала хочу сказать, что я за любые улучшения, если они конструктивные, приводят к какому-то эффективному результату. Прошло 2 года после того, как был прописан протокол, я сейчас могу ошибиться, но мне кажется, 2 года прошло с момента, как был подписан 3-сторонний протокол взаимодействия. Как раз это было на КНБ. Какие я вижу недочеты конкретно в этом протоколе 3-стороннего взаимодействия? Когда мы говорим о взаимодействии между профильными комиссиями и профильным подразделением ОПК, а здесь чаще сейчас звучит про ОПК, чем про офис, хотя и в офисе есть люди, которые работают по некоторым направлениям. И тут правильнее было бы тогда, если вот мы прям хотим быть во всем справедливыми, то учитывать и ту институцию. Так вот, когда мы говорим о взаимодействии с комиссией по социальной политике, я, дякую Богу, имела опыт работы с 2 созывами этой комиссии, я могу сказать, что показала она себя неэффективно, несмотря на то, что непосредственно между ОПК и комиссией был еще дополнительный протокол 2-стороннего взаимодействия. При этом эффективной работы, к сожалению, не было. И это не зависит от делегатов Координационного совета. КС тут вообще не виноват. Это зависело непосредственно от той вовлеченности, которая была у председателя комиссии. Сама команда работала превосходно и хотела работать. По крайней мере, 2-я комиссия и люди, которые входили в эту 2-ю комиссию, не против были взаимодействовать в рамках того 2-стороннего протокола, который мы подписали, который есть на руках в ОПК по социальной политике, и мы передадим следующей комиссии как преемственные какие-то практики, которые уже были сделаны в этом направлении. С большего, что я все время слышу, это контроль. Контроль мы хотим контролировать, мы хотим влиять, мы хотим назначать. Когда мы говорим о контроле, давайте вспомним одну простую вещь. Контроль – это еще и ответственность. Так вот, если условно мы хотим кого-то предложить, назначить, повлиять, а какую ответственность мы внесем за этого кандидата, человека, представителя, который может не справиться с теми задачами, которые перед ними поставим мы же,
сами, как делегаты Координационного совета. В чем тогда наша ответственность? А то получается так, что мы хотим кого-то предложить, назначить, повлиять, отозвать, уволить, я не знаю, называйте это как угодно, но не говорим, а какова наша доля ответственности. Мы тогда что, как делегаты, должны сделать? Признать, что мы были неправы, сложить свои полномочия. Ну, что мы должны сделать в этом случае? Потому что, выдвигая кого-то, мы берем на себя часть ответственности, что этот человек достаточно компетентен, что он может работать в этом направлении и так далее. Я хочу просто подчеркнуть одну простую вещь. До сегодняшнего дня только фракция «Латушки и Руха за свободу» провела со мной консультации по поводу того, а каким должен быть кандидат на позицию представительницы по социальной политике, что входит в круг, то есть в фокус деятельности, какими направлениями мы занимаемся, какую работу делаем. Ни одна фракция, ну, не считая фракцию, в которую я вхожу и которая знает об этом, не пришла и не спросила. Вот вы делали такую-то работу по таким-то направлениям, скажите, на ваш взгляд, вот каким опытом хотя бы должен владеть этот человек. Но при этом мы говорим, а мы хотим кого-то назначать. И потом, последнее. Если мы говорим о том, что мы хотим влиять на назначение каких-то представителей в ОПК в целом, то давайте тогда будем назначать всех. Справедливости ради, а не избранные позиции. Ну, либо всех, либо тогда никого. Почему вот эта избирательность? Почему кого-то мы будем назначать, кого-то не будем? И тогда, если у нас новый протокол взаимодействия, мы все с этим согласимся, давайте тогда пересмотрим все действующие позиции. А соответствуют ли данные кандидаты заявленным компетенциям? Будет очень интересно. Спасибо. Спасибо. Я хотел бы отзначить, что в свое время было предложение когда-то внесение в протокол, что КР назначает всех представителей, а как бы тут просто предложена такая формула компромиссная, но как бы можно обсуждать по-разному. Я не то, что заявляю какую-то агрессивную позицию. Я говорю, что предложения должны быть справедливыми для всех сторон, да, не только для Координационного совета. И больше всего беспокоит ответственность в этой модели Координационного совета. Вот это меня беспокоит больше всего. Ну, я единственный маленький комментарий, чтобы дальше всем делегатам дать слово. Мы несем политическую ответственность на следующих выборах. Если мы предлагаем неэффективного министра на какую-то позицию, нас потом просто не изберут, потому что увидят, что мы предложили кого-то неэффективного. Юрай Зінкович. Дякую, вялікі. Я хочу долучиться до прапанову Ольги Зазулінскай. Я таксама лічу, што всіх прадстаўнікоў аб'яднаны пераходны камітет, уключаючы са старшынёй этого кабінета, павінен прызначаць координаційная рада. А теперь я просто хочу выказаць то, што я пачуў ад выступа калегаў, які пераважна прадстаўлялі фракцыю «Еўрапейскі выбар». Ведаеце, у мяне было нейкае такое дэжавю, што калі прыходзяць беларускія чыноўнікі, нейкі выбарны орган, ці то гэта Верховны Савет 13 ці 12 склікання, ці то мясцовы савет, і пачынаюць гаварыць, вось мы тут займаемся справай, а вось вы тут балбатуны, чаму мы ўвогуле павінны на вас час страціць? Я подозраю, што такая з'ява існуе і існавала, і заўсёды будзе існаваць не толькі в Беларусі, але практычна в любой краіне, тому што любы бюракрат лічыць, што ён займаецца вельмі канкрэтнай справай, а чалавек, які народны выбраннік, дэпутат парламента, ён займаецца толькі болтаўнёй. В пэўнай ступені гэта адпавядае рэчаіснасці, тому што, як той казаў, парламент гэта месца для дыскусій. І таму, канешне, у парламенце адбываюцца дыскусіі, і пераважна дэпутаты ці дэлегаты в гэтым выпадку Координацыйнай рады мы працуем больш языком, чым рукамі. Але, як казаў мой адзін з любімых гістарычных персонажаў лорд Чорчилль, дэмакратыя, насамрэч, гэта самая кепская сістэма кіравання, якая толькі існуе в свеце, калі не лічыць все астатнія. І падабаецца нам ці не падабаецца, але гэта менавіта кантрольныя функцыі у выбарнага органу ўлады. І менавіта правільна сказаў спікер, што выбарны орган улады адказвае перад сваімі выбаршчыкамі. А вы бачаеце, бюракрат нікім не выбраны, ён не адказвае ні перад кім, апроч таго, хто яго прызначыў.
Вось. І вось менавіта таму я выступаю, і наша фракцыя выступае за рэфармаванне пратаколу. І вось тое, што я пачуў, асабліва са слова Алісы Ражычэнкі, мне падалося, што, Аліса, вы да сябе вызначыцеся, в якасці каго вы зараз выступаеце. Вы выступаеце в якасці дэлегата Координацыйнай рады, ці вы ўжо пачынаеце перамовы з пазіцыі аб'яднанага пераходнага кабінета і абараняеце інтарэсы бюракраты аб'яднанага пераходнага кабінета. Таму што, мне здаецца, вы крышачку пераблыталі ролі. Мы зараз выступаем як Координацыйнай рады, фармуем перамоўную пазіцыю Координацыйнай рады. А аб'яднаны пераходны кабінет, калі вас прызначаць у аб'яднаную працоўную групу, тады вы будете абараняць інтарэсы АПК, ці офіса, ці яшчэ кагосьці. Вось. Таму я прапаную ўсё ж такі сканцэнтравацца менавіта на перамоўнай пазіцыі Координацыйнай рады, на тым, што Координацыйная рада павінна мець уплыў на прызначэнне, з майго пункту зрення, вырашальны уплыў на прызначэнне всіх сябраў аб'яднанага пераходнага кабінета, і яна павінна мець кантрольныя функцыі. Так, кантрольныя функцыі – это права задаваць пытанні. А абавязак прызначаных чыноўнікаў адказваць на гэтыя пытанні і несці адказнасць перад выбарным органам за свае дзеянні. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікім. Дарэчы, у нас ёсць права задаваць гэтае пытанне на слуханнях. Яно ёсць, але, зразумела, тут больш шырокая заяўка, але, паўтаруся, так. Миколай Козлов. Да, добрый вечер, коллеги. Я тут самый представитель по восстановлению законности и правопорядка, в суе здесь упомянутый. И хочу сказать, что, да, действительно, очень сложно начинать, приходится начинать фактически с чистого листа, хотя я понимаю, что эта позиция, важна, если мы вообще хотим вернуться на родину. То есть вот это восстановление законности и правопорядка – это основное. Но я сейчас о другом. Я послушал вот эти предложения по реформе, и я так и не понял, в конце концов, кто-то мне может объяснить, я-то человек относительно новый, какие-то проблемы или противоречия возникли между Координационным советом и АПК, допустим. Вот такие прям неразрешимые, которые требуют какого-то такого кардинального решения. У меня сложилось, когда первое впечатление, я, конечно, знакомлюсь еще, обдумаю это, но у меня сложилось первое впечатление о том, что просто их желание контролировать, да, и даже где-то, может быть, отчасти подчинить. В чем смысл, я до конца не понимаю, потому что, за время, пока я, являюсь членом Координационного совета, не было ни одной ситуации, которая, скажем, была бы, наверное, не решена или вызывала какие-то большие противоречия. И в этом смысле мне не совсем понятно. Вот чем вызвано желание? Вот само желание. Ведь когда появилось желание, я так понимаю, что у человека или у группы людей, или у фракции, значит, стоит проблема, что мы не можем решить вопросы путем каких-то договоренностей, да? Поэтому мы должны сделать так, чтобы обеспечить себе какие-то преимущества или не знаю, переговорной позиции или еще все что угодно. Но должна быть какая-то такая точка отсчета. Вот я, допустим, из выступления Лизы совершенно этого не увидел. Хотелось бы знать, может быть, я чего-то не знаю, как-то объяснить, с какого момента начались противоречия или, может быть, какие-то появились необходимости для того, чтобы все это делать. Спасибо. Спасибо. Может, Лиза ответит, если она еще присутствует. Я могу отказать... Ладно, за себе просто хутка. Коротко. За себе адкажу, што я чалавек лібертарных поглядаў, мне не падабаецца сістэма, якая існуе зараз у дэмакратычных сілаў, якая вельмі моцна нагадвае прэзідэнцкую рэспубліку, так, калі мы тут размаўляем у дзяржаўных тэрмінах. Ад якога моманту пачаліся праблемы, я думаю, што недзе з 1994 году, калі абраўся чалавек з вельмі дрэнным настроем па жыцці і вырашыў, што ён цяпер галоўны. Я не збіраюся чакаць, калі у нас узнікнуць нейкія праблемы з АПК, і я, падаецца, адказала на ўсе ўжо заўвагі, якія былі агучаныя раней, наконт таго, дзе гэтыя заўвагі могуць узнікаць
і як яны ўзнікалі дагэтуль. Ну, калі для вас гэта не адказ, я не ведаю, што яшчэ адказаць. Як гэта прозвішча на Л узгадваць не буду. Зразумела, ну, как бы Не надо. сутнасць рэформы плюс-мінус зразумелая, как бы якая прапаноўваецца. Адзінае, што тут как бы чуваць розныя пазіцыі. Я думаю, што можна просто рознымі шляхамі, як яе забяспечыць выкананне гэтай рэформы, падумаць, паглядзець, дзе ўдакладніць, дзе ўнесці змены ў пратакол. Тут это просто бюрократычны працэс. Аліса Рыжыченка, потым Роман Кісляк, потым Александр Мамаев, потым Маргарыта Ворыхова, і зачыняем абмеркаванне гэтага пытання. Ну, я хотела адказаць Юрасю. Па-першае, я тут гавару з пункту гледжання не толькі так чальца Коордынацыйнай рады, але і таксама прадстаўніка ОПК, які непасрэдна працуе і ў адной, і ў іншай, і ў другой структуры, і ведае, як працуюць і працоўныя групы, і як працуюць палажэнні, і як мы абменьваемся інфармацыяй. І ўсё гэта можа працаваць у рамках таго рэгламента, які ёсць, калі ёсць жаданне. Па-другое, я пачула шмат пра кантроль і нічога пра адказнасць. І я ўздымала гэтае пытанне адказнасці менавіта таму, што я сутыкала з гэтым непасрэдна ў сваёй працы АПК. Яшчэ адзін момант. Вы назвалі мяне бюракратам, буду гэта як асабістую нейкую скаргу успрымаць. З задавальненнем памераюсь з вами вынікамі праз год працы у якасці бюракрата, і як гэтыя вынікі паўплываюць на жыццё беларусаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Роман Кісляк. Добрый вечер, коллеги. Живи Беларусь. В общем, я вижу идею вот этих вот изменения соотношения Координационной рады с ПК и офисом, начиная с 2023 года, когда сформировалась Координационная рада второго состава. И я там увидел такое большое желание контролировать все и вся. Из тех, кто тогда составляли большинство в КР-2, из тех политических сил в Координационной раде остался только Нафту. И они продолжают последовательно продвигать эту идею. Я за реформы. И поддерживаю и реформу, и институционализацию, и улучшение эффективности работы Координационной рады, Объединенного переходного кабинета, офиса. Но как бы, предметно какие, кроме того, что Координационная рада будет назначать, предлагать и назначать, я пока, честно говоря, не увидел в этих предложениях. Но сколько бы мы не меняли протокол или дополняли новыми протоколами, 115 протоколов мы можем придумать и ввести, но проблема кадрового голода, прям вот голод, он очевиден. То есть, как бы, людей нет. И шаг за шагом, то есть он не решит протокол как бы отсутствия квалифицированных людей. Да? Я за реформы, но вот как бы само реформирование ради реформирования с непонятными целями для меня странно. Мы не исчерпали, мне кажется, всех возможностей вот нынешнего действующего, нынешнего. Сколько у нас было таких агульных паседжаний, где мы запрашали представников Объединенного переходного кабинета по темам, по пытаниям, сколько их было. Я не памятаю. Вот у КР-4 мы, может, толькі пачалі, а у КР-3 я не ведаю. Таму я пакуль не бачу сэнсу по рэфармаванню. Можа, наступ переубедит мяне, но пакуль не бачу. Мне падаецца, што у нас есть тэмы для рэфармавання тут, унутры Координационной рады. Вот секретариат трэба рэфармаваць. Веб-сайт не працуе, інфармацыйная праца, у нас некалькі паседжанняў, мы не маглі запусціць трансляцыю. Вот гэта
такія вот праблемы, якія трэба вырашаць. Дзякуй, жыве Беларусь. Дзякуй вялікі. Зазначу, што ўсе трансляцыі апошнія транслююцца і пасты ў тэлеграм-канале афіцыяльным публікуюцца, але так можа было б і лепш. Александра Мамаева, будь ласка. Да, тут уже крышку падсумоўваючы, я просто чула, што была падтрымка па працоўных групах, але просто ўсё ж такі крышку разав'ю гэтую думку, таму што я не буду казаць пра астатнія прапанаваныя формы, пра кантроль і гэтак далей. Тут я згодная, што каардынацыйныя рады ёсць яшчэ рэсурс, куды рухацца, развівацца, станавіцца больш моцнай структурай, толькі пасля гэтага прэтэндаваць на большы ўплыў у дэмакратычных сілах і гэтак далей, але гэта іншае пытанне. Тое, што я прапанавала, якраз гэта наконт працоўных групаў, казалі, што не было прэцэдэнтаў і так усё выдатна працуе. Не выдатна працуе, я магу сказаць са свайго ўзаемадзеяння наконт міжнароднай працы. 2 гады таму на КНБ была сустрэча міжнародак, на якіх прысутнічалі офіс ОСЦ, АПК, народныя амбасады, таксама тыя яшчэ людзі, якія займаюцца міжнародкай. Мы дамовіліся пра механізмы супрацы, пра агульны календар, пра дэбрыфінгі, пра брыфінгі, агульная падрыхтоўку да візіту і гэтак далей. Але гэта не было нідзе зафіксавана на паперы ў якасці нейкай дамовы, да, толькі вось быў пратакол гэтага паседжання. Гэта больш-менш нармальна працавала год, потым пачаліся прабуксоўкі, калі пачаліся такія перабой з інфармаванняў партнёраў, скажем так, з абменаў інфармацыі, і гэта сапраўды, прынамсі мне, кіраўніца міжнароднай камісіі, часта перашкаджала планаваць нейкія паездкі, дзеянні і гэтак далей. Таму я прапанавала на слуханнях аб'яднанага пераходнага кабінета стварыць упаўнаважаную працоўную групу як адзіны прапісаны дакумент. Ён быў падтрыманы Владимиром Аркадьевичем прадстаўніком, ён быў падтрыманы Святланай Ціхановскай. Я накіравала запыты, але яны засталіся без адказа. Потым тое ж самае, калі ў нас былі слуханні ў лютым, падаецца, кіраўніцы кабінета, я яшчэ раз агучыла гэтую ідэю, што давайте створым такую ОРГ па міжнароднай працы. Зноў жа яна была Святлана Ціхановскай падтрымала, але зноў жа ніякіх рухаў не было. Я тут бачу, што нам не хапае якраз у пратаколе ўзаемадзеяння прапісанага механізма, таму што ОРГ, там паўнаважная працоўная група, выбачаюся, яна ствараецца для нейкай распрацоўкі дакумента ці нейкай падзеі і гэтак далей, а не як сталая нейкая скажем так, працоўная група. Менавіта таму я прапанавала гэты блок, і я вельмі радая, што большасць падтрымалі менавіта, што тут трэба большае ўзаемадзеянне. Зараз на КНБ прагучала такая ж ідэя, была падтрыманая, каб такая працоўная група стваралася па бяспецы. Мы зноў жа бачым, што вось гэтай каардынацыі па бяспецы пакуль не хапае паміж структурамі. Яна была падтрыманая, так што ўжо ёсць згода, але няма ў пратаколе ўзаемадзеяння прапісанага канкрэтнага механізма. Я тут попрошу, Лиза, я додала у документ ОСЦ, там, где я полічила важным, але я пропоную яшчэ ўсё ж таки ваш документ з конкретнымі прапановамі, з конкретнымі артыкуламі, таксама яшчэ раз пашэрыць на ўсіх прадстаўнікоў координацыйнай рады, каб яны маглі дадаваць. І яшчэ раз скажу, што калі гаворка ідзе пра канкрэтныя механізмы працы, якія дапамогуць нам узаемадзейнічаць, дапамагаць таму ж офісу, кабінету у працы, да, па розных накірунках, не толькі тых, што я абазначыла, да, то я буду падтрымліваць вось такое рэформаванне, скажем так, і гатовая таксама ў гэтую групу увайсці. Дзякую. Дякую. Маргарита Ворохова, калі ласка. Дякую, Шире. Я, наверное, буду говорить с позиции про себя лично и про свой личный опыт, учитывая, что я выходила из кабинета, мне кажется, без каких-то скандалов, и до сих пор поддерживаю структуру, и очень понимаю и поддерживаю работу всех до сих пор, всех тех, кто остается в кабинете, и всю работу, которая проводится членами кабинета, членами кабинета. Очень прекрасная, замечательная работа. Тут ни в коем случае не тык в сторону тех, кто до сих пор стоит в структурах, в том числе, учитывая, что я остаюсь в офисе и понимаю эту работу изнутри. Наверное, просто расскажу про свой опыт того, как я была представительницей кабинета. Вспомним, наверное, те слушания, которые проходили в прошлом году. И напомню КСу, что в прошлом году на мою посаду не было
вообще никакого голосования, не было никакого процесса рекомендаций, выдвинутых в мою позицию, в мою сторону. Я от этого в целом не страдала, как представитель кабинета. Я работала так и дальше, как работала, по своей стратегии, которую сама для себя сделала, написала, сама ее себе приняла и сама по ней работала. Претензий от КС не поступало, претензий от белорусских представителей гражданского общества не поступало. Я по своей инициативе согласовывала это лично с организациями, с различными группами, с активистами, с различными инициативами. Это была моя личная инициатива, в которой я не имела никакого принуждения, не имела никакой процедуры не было для того, чтобы я это делала. Мне кажется, это не окей, потому что есть вероятность того, что есть представители, которые не будут поступать по такой же процедуре, не будут приходить в КС, не будут получать никаких рекомендаций, будут продолжать действовать свою таким же образом. Я не говорю, что это делать сейчас, я говорю о том, что это возможность, которая открывается нынешним регламентом и нынешними процедурами, которые есть сейчас. Мне кажется, важно было бы зафиксировать то, что у представителей ВПК есть необходимость каким-то образом согласовывать деятельность с Координационным советом. И Координационному совету, Координационной раде дать возможность влиять на деятельность ВПК, даже не в плане контроля, а хотя бы влиять на те решения, которые принимаются, и как-то их утверждать. Чтобы, например, у меня, как представительницы бывшей, была необходимость прийти в КС, утвердить свою стратегию с КСом и дальше по ней действовать, а не выбирать свою стратегию самостоятельно, согласовывать ее с кем попало. Я в свою честность верю, но это открывает окно для тех представителей, которые потенциально могут этого не делать. И мне кажется, это неправильно с точки зрения демократических процедур и тех структур, которые мы выстраиваем. Я бы просто хотела это зафиксировать как процесс хорошего толка, в котором мы все будем иметь какую-то ответственность перед белорусскими гражданами, перед КСом, свою стратегию утверждать. Да, то есть тут речь даже не про какой-то mandatory control, чтобы у КС была какая-то там суперобсессивная обсессия над влиять и контролировать деятельность кабинета. Мы не сомневаемся в деятельности кабинета в целом. Мы просто хотим создать механизмы таким образом, чтобы у ОПК была необходимость каким-то образом согласовывать свою стратегию и свои действия с КСом и с людьми в целом. И была какая-то механизм подотчетности не просто раз в год получить рекомендации и уйти с ними, работать дальше по своей стратегии, а как советоваться на постоянной основе со всеми рабочими группами и с белорусским народом на постоянном каком-то фундаменте. Это не мешает делать этого сейчас, ни в коем случае. Но для этого нет механизмов, и для этого нет какой-то построенной работы. Это представители делают на добровольной основе. Возможно, не все. Тут тоже нет даже механизма проверить, насколько это часто делается. У меня, наверное, все. Спасибо. Дякую вялікі. Я прапановую скончваць гэтае абмеркаванне, зачыніць гэтае абмеркаванне і перайсці да такой працэдурнай рэчы, як працу ўжо непасрэдна ў дакуменце. Можа, там Лізе хвілінку на заключнае слово і яе прапановы працэдурныя. Так, дзякуй за меркаванне ўсім. Спадзяюся, што усе пабачылі, што гэта ўсё ж такі вострае пытанне, адно з самых вострых, якое было падчас гэтай каардынацыйнай рады. Таму спадзяюся, што ўсе прымуць значны удзел у абмеркаванні ўжо ў працы ў дакуменце. Агулам я закладала недзе тыдзень для дапрацоўкі вось якраз гэтай перамоўнай пазіцыі. Я прапаную ўсё ж такі не звяртацца больш да нашай вось гэтай прапісаныя ўжо, якія мы пункты прапануем змяняць ці не. Як казаў спадар спікер, каб мы ўжо у паўнаважнай працоўнай групе спрабавалі вырашыць канфлікт, які ўсё ж такі, як я бачу, ёсць. І не хацелася б даводзіць яго да нейкага гучнага вырашэння, да нейкага гучнага канфлікту, не чакаць гэтага канфлікту, а ўсё ж такі сапраўды зараз вырашыць усе тыя пытанні, дзе мы бачым праблемы. Дзякуй. Таму я так прапаную тыдзень на абмеркаванне, праз тыдзень выставіць на галасаванне гэты дакумент разам з прапановай склікання ўпаўнаважанай працоўнай групы.
Дзякуй за прапанову. Ну, мне падаецца, што гэта хутчэй не канфлікт, а просто такія пытанні, якія важна абмеркаваць, якія как бы турбуюць і дэлегатаў і прадстаўнікоў ВПК. Я пагаджуся, што там патрабуецца нейкае удакладненне, таму тыдзень на абмеркаванне ў каардынацыйнай радзе ў дакуменце ў працу, і потым можна выставляць на галасаванне гэтую как бы пазіцыю, пераходзіць ужо ў спакойную слушную працу ўнутры працоўнай групы паўнаважанай. Як чалавек, які працаваў мінулай УПГ, і калі распрацоўваўся пратакол, працэс няпросты, працэс складаны і патрабуе, так бы мовіць, шмат часу, таму я думаю, што вось калі мы туды увойдзем у гэты працэс, гэта ўжо будзе першы і важны крок. Дзякуй. Бачу руку Алісы Рыжычэнка, калі вельмі коротка, бо мы ўжо працуем больш за 2 гадзіны, і хочу зазначыць, што у нас прысутнічае 40 дэлегатаў, з улікам таго, што мы працуем больш за 2 гадзіны, і гэта значыцца, што цікавасць да гэтых пытанняў ёсць. Усім вялікі дзякуй за актыўнасць. Аліса, калі коротка. Караценька, ці ёсць магчымасць пасля перад агульным паседжаннем даваць доступ ці дасылаць дакументы за нядзелю і фармаваць парадак агульнага паседжання за нядзелю, а не за адзін дзень. То бок нарада фракцыі фармуе парадак паседжання ў панядзелак, а паседжанне ўжо ў аўторак. І гэта менш за суткі, каб людзі мелі магчымасць азнаёміцца з дакументамі, напрыклад, з кандыдатурамі, але мы ўсе працуем, і гэта недастаткова часу. Я просто зазначу, што сёння адбылася прэзентацыя. Заўтра не выставляецца дакумент на галасаванне. То бок яшчэ будзе тыдзень магчымасці працы з гэтым дакументам. То бок как бы ёсць розныя магчымасці. Часам хтосьці выставляе дакумент адразу на галасаванне, зразумела, калі за мне было часу папрацаваць, то шанец, што яго прымуць, значна менш. Таму тут я ўсё ж такі гэту как бы за ўвагу разумею, але тут няма прапановы заўтра галасаваць за гэтую пазіцыю. Ёсць яшчэ тыдзень папрацаваць, унесці прапановы і гэтак далей. І тым больш, паўтаруся, у нарадзе фракцыі как бы у ўсіх лідараў фракцыі быў дасяг, яны маглі как бы распаўсюдзіць унутры сваіх фракцыяў. То бок это как бы некалькі крокаў, давайце как бы па іх рухацца, але так ці інакш выставіць на абмеркаванне магчымасць как бы документа, ну, гэта важно прэзентаваць, бо незразумела, што мы абмярковаем. Гэта просто такая працэдурная рэч, і давайте как бы на ёй... Я бачу 2 рукі, я прапановую зняць гэтыя рукі, каб мне как бы запавольвацца на гэтых працэдурных как бы пытаннях, бо яшчэ будзе тыдзень яго абмеркаваць. Але у нас ёсць працэдура, да, нарада фракцыі зацвярджае парадак дня. Давайте па ёй как бы ісці. Паўтаруся, давайте пераходзім до наступнага пункту парадку дня. І, дарэчы, з-за таго, што мы сядзім ужо, працуем больш за 2 гадзіны, калі коротка, вельмі коротка, прашу прэзентаваць гэты пункт парадку дня і нават без асаблівых абмеркаванняў проста яго перавесці ў працу унутры дакумента. Юрась Губрэвіч, падаецца, так? Так, дзякуй вялікі. Каб мы так працавалі мінулай скліканні, да, я вельмі здзіўлены, канешне, канец жніўня такой актыўнасці. Пачну з апошняй тэмы, якая прагучала ў папярэднім пытанні. Дакументы прадстаўляюць для абмеркавання. Все вельмі слушна. Та тэма, якую я прэзентую, дакумент быў прадстаўлены праз нараду фракцый роўна 2 тыдні таму, позамінулы панядзелак. То есть все кіраўнікі фракцыі мелі магчымасць яго непасрэдна скачаць. Таксама была прапанова да сакратарыята яго выставіць па спасылцы на агульнае азнаямленне. Дакумент тычыцца палажэння аб працы сакратарыята. Баюсь, што это чарговае вострае пытанне, і вельмі спадзяюсь, што мы яго хутка абмяркуем. В чым сэнс? Прэзентую. Ведаеце, я в Координаційній раді з першага склікання ще з 2020 года весь час постає так ці інакш фоном питання праці секретаріата. Асабліва це востро гучало падчас третього склікання, коли
Были голосы, что секретариат не подконтрольный, он живе неким своим уласным жыццём, ён існуе як паралельны працоўны орган, в статуце нават прописано, что як кіруючы орган, хотя пытанне, чым тады ён кіруе, что немагчыма дамагчыся па некаторых працоўных пытаннях ад секретариата адказаў. Зараз мы таксама чуем такія голосы. И наперадзе у нас абранне секретаря. То есть это параллельный вот этот трек, что мы уже працуем тут с моманту абрання там з першай сесії тут больш за 2 месяцы хіба, і секретариат не абраны. То есть это все реальная проблема, это нельга откидать. Секретариат мусіць быць абраны, перабраны, тым больш, што новы кіраўнік падаў у адстаўку. Але прапанова нашай фракцыі у тым, каб папярэднічала абранню секретаря прыняццё палажэння працы секретариата. То есть, каб мы все цудоўна і выдатна усведомлялі, па якіх правілах будзе працаваць секретариат, дзе ёсць мяжа ягоным паўнамоцтвам, у чым заключаюцца ягоныя абавязкі, у чым вот такое папулярнае пытанне мінулай размовы, у чым ёсць магчымасць контроля і хто ажыццяўляе гэты контроль, якім чынам фармуецца штатны расклад, адкуль набіраюцца гэтыя людзі, ці яны маюць абмежаванне ў прадстаўленні координацыйнай рады на палітычным узроўні і так далей. Я не буду зараз показывать весь документ, он складаецца з 12 сторонок, пробегу просто по разделах. Вельмі шмат, там есть по 27 ці больш артыкулаў, ёсць раздел про агульнае палажэнне, это описание секретариата, есть раздел про основные задачи и функции секретариата, это таксама збольшого тыя рэчы, якія описывают в агульным плане. Принципы дзейнасці, дзе таксама ёсць пытанні канфлікта інтарэсаў, это то, что уже было сказано там, і наступны ёсць кіраўніцтва секретариатам. Тут ёсць пэўная новацыя, прапанаваная з нашего боку. Это уведение посады наместника кіраўніка секретариата. Чаму гэта вводзіцца, каб не было, ну, скажем так, пэўнай монополіі на кіраванне секретариатам. Але ёсць 2 артыкулы, якія дакладна размяжоўваюць паўнамоцтвы кіраўніка і наместніка кіраўніка секретариата. Каб не было таксама паміж імі канфлікта, каб кожны ведаў сваю сферу адказнасці. И натурально, что коли это будут представники, умовно кажучи, что так само, ну, это не хотелось бы, коли это представники 2 розных політичных сил, ці фракцій внутри координаційної ради, то это створить больше магчимості для балансу. Есть 5-й раздел, это структура секретариата, який утрымлівае описание штатного расклада и так само вводить понятие функциональных блоков, так званый административный функциональный блок, финансовый, медиаслужба, административные питания и так далее. Есть раздел про взаимодействие с органами и делегатами координаційної ради. Тут так само вельми важно ведать, у чим есть обов'язки секретаріата і по яких питаннях можуть звертатися делегати, а так само прописано особний артикул про взаимодействие со спикером. Потому что на наше переконання все ж таки керівником з такої організації, як Координаційна рада, з'являється спікер. А все остальне – це органи, які в той чи іншій ступені взаємодіють з керівництвом, при этом в той чи іншій ступені заховуючи свою самостійність і свій набор повномочств, але це все мусить бути прописано. Кадровое забеспечение, тут есть акцент на проведение открытого конкурса, и непосредственно вот этот открытый конкурс, он идет у додатку. Тут есть регуляция, как проводится этот открытый конкурс. Так само, как бы, в чем сенс открытого конкурса, тем, как, коли мы говорим про необходимость, ну, вернее, потребование статута, про то, что керівником секретаріата мусить бути чоловік поза рамками делегатів координаційної ради, то натурально, що це відкриває можливості для любого громадянина Білорусі, який відповідає повними наборами певних відів і здольностей, знову таки прописаних у положенні,
претендовать на эту посаду. То есть, на наше переконання, вестку треба давать публично, открыто. Конечно, это не позбавляє магчимости кожную фракцию назвать свою кандидатуру, бо это на ровных умовах робится, але рашэнне пасля прымаецца агульным сходом, як і прописано в статуте. Положение пройшло анализ на адпаведнасць статуту, оно не суперечить статуту. Я одразу скажу, что чему так поздно, может быть, мы его вынесли, потому что была великая внутренняя дискуссия внутри фракции, бо наша фракция является автором этого положения. Не по всех питаниях у нас есть консенсус. Это отчиняє магчимасць для удакладненняў і дапрацоўкі, што я вельмі спадзяваўся, могло быть зроблено за минулый тыдзень, бо на минулым паседжанні, позамінулым ужо, на рады фракцыі мы проговорили, что вось бярем тыдзень на то, каб папрацаваць з документам, до гэтага часу істотных там правак няма. Сёння мы могли бы перайсці до голосавання, адпаведна, праз тыдзень там ці цягам тыдня перайсці уже до конкурса і абрання сакратара, но покуль я бачу, что мы зараз на этапе толькі прэзентацыі вось гэтага проекта. На гэта у меня все, готовы на пытанні адказаць. Дякую вялікі. Мне падаецца, спадар Юрый Губарэвіч вельмі важна зазначыў, што яшчэ ёсць час па працы менавіта ў дакуменце, каб мы зараз зноў не пайшлі па новаму колу абмеркаванняў, выказванняў пазіцыяў. Таму ўсіх прашу вельмі коротка, да хвілінкі кароткае выказванне, і будзем закрываць гэты пункт парадку дня і пераходзіць у працу ў дакуменце. Яўген. Так, калі дазволіце, як непасрэдна кіраўніку, то есть, выканаўчым абавязкі кіраўніка той структуры, пра якой ідзе ў дакуменце, я хацеў бы пракаментаваць, што агулам вайб такі ў дакумента, што ён, я проста хвалю, што ён проста паралізуе працу сакратарыята, таму што там ледзь не кожны крок цяпер будзе трэба узгадняць. Там, напрыклад, я нешта, кіраўнік сакратарыята нешта прапанаваў. Напрыклад, што у нас галасаванне праз Google форму, так, як мы это зрабілі. Значит, спачатку пишу эту прапанову, потом ее узгадняю с наместником, калі он будет, он повинен быть. Так, потом, сходно с пунктом 14.4, это повинно затвердить нарада фракцию, а потом, сходно с пунктом 29.2, это повинно затвердить агульное паседжанне. Конечно, мы можем пойти, да, таким путем, у горшым выпадку будет праца просто паралізавана, в лепшым зацягнецца на тыдні такія адміністрацыйныя рашэння. Я магу распавесці, як зараз на практыке працую, да, што амаль фактычна, напэўна, 80% рашэнняў ці каких-то таких рэчаў я і так узгадняю са спікерам, і каб яно ўсё працавала. Калі даносіцца, калі нам пішуць, што нешта не працуе, ці штосьці трэба змяніць, мы заўжды адкрыты да ўсіх, сакратарыят, я зараз кажу, тады імя сакратарыят, адкрыты да такіх прапановаў. Конечно, працуюць тут людзі, дакладней пару чалавек ужо, і, конечно, мы робім памылкі і заўжды намагаемся іх выправіць, там какие-то формы не працуюць ці падобнае. Таксама хотел яшчэ заўвазіць... Яўген, хвіліначка, калі ласка. Пазіцыя зразумела, і моя прапанова ў дакумент пераходзіць, і просто гэта заўвагі пісаць. Будзе ў дакуменце, але просто яшчэ хацеў дадаць, што ў мяне, я зусім зразумела, навошта нам тады кіраўнік сакратарыята, калі все распоряджэнні асноўны там будзе ўжо займацца альбо намеснік кіраўніка, альбо непасрэдна там сам спікер надаваць паручэнні. Вось. І там яшчэ будет супярэчанне, я тады ўжо ўнесу у дакумент. Што показал забавно, што Роман Кісляк в папярэднім пытанні казаў, што у нас зараз кадровы голад, но пры гэтым цяпер у нас столькі будзе асоба ў сакратарыяце, напэўна, чарга стаіць. Зразумела, дзякуй. Аліса Рыжыченко. Хвіліначка. Спадарня Аліса. Чутно мяне зараз? Так, зараз чутно. Спадар Юрый, вельмі дзякую вам за гэтыя прапановы, вельмі зручныя. Але тут першае пытанне. Як мы можам пачынаць з палажэння, калі гэтае палажэнне
цалкам супярэчыць статуту. Мы павінны пачынаць са зменаў у статуце. Чым з'яўляецца сакратарыят, яго абавязкі і гэтак далей, а потым ужо прыходзіць да палажэння. Цалкам я згодна з тым, што гэта павінен быць адкрыты конкурс, але таксама няма ў палажэнні пытанняў, колькі ён будзе працягвацца, гэты адкрыты конкурс. І тут вось шкада, што я павінна гэта сказаць услух, што я згодна з Караулавым, што гэта можа паралізаваць працу сакратарыята. Але гэта не значыць, што мы не павінны абіраць сакратара па яго кваліфікацыі. Таксама няма разумення, калі гэта адкрыты конкурс і чалавека фактычна мы бярэм па кваліфікацыі, гэта праца па трудовому контракту. І вось тут адразу пытанне, ці ёсць у нас юрыдычная асоба, на якую мы можам фактычна нанімаць гэтых людзей. Таксама ёсць пытанне да таго, вот колькі людзей у сакратарыяце павінна быць. На мой погляд, таксама гэта шмат людзей, але наколькі я ведаю, аб'яднаная грамадская платформа даслала прапановы па змену у статут якраз па сакратарыяту. І вось я бы прапанавала бы пачаць са зменаў у статут, а потым перайсці да палажэння. Гэта было б вельмі добрая праца, паслядоўная, але цалкам я згодна з гэтымі прапановамі. Зразумела, дзякуй. Юрэй. Дзякуй вялікі. Аб'яднаная грамадзянская платформа сапраўды рассылае часам дакументы. На жаль, яна іх не вносіць чамусьці на разгляд координацыйнай рады, так як это прадугледжана працэдурай. Таму я таксама атрымаў ад спадара Кісляка сёння дакумент і адпісаў яму, што было б пажадана все ж таки внесці гэта так, як у нас прынята. Вось, я асабіста вчора ўвечары прайшоўся па дакуменце, я не пабачыў, каб штосьці парушала статут. Там былі пэўныя шэрахаватасці, дзесьці супярэчнасці, таму што было бачна, што дакумент перапрацоўвалі. Я там внёс праўкі, якія менавіта накіраваныя на выпраўленне гэтай шэрахаватасцяў, але ў прынцыпе мы, беларусы дзеяння, падтрымліваем гэтую канцэпцыю, мы падтрымліваем, што сакратарыят павінен быць падпарадкаваны кіраўніцтву координацыйнай рады, а не быць самастойным палітычным органам, і што кіраўнік сакратарыята, безумоўна, павінен абірацца па конкурсе, і в ідэале гэта павінна быць асоба не палітычная, не звязана ні з якай палітычнай сілай. Ідэала это, конечно, вельмі добра, але ён цяжка дасягальны, все мы разумеем, таму, ў прынцыпе, пасада намесніка ці намеснікаў кіраўніка сакратарыята гэта ў пэўным сэнсе можа зраўнаважыць вось эту палітычную функцію. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Роман Кісляк. Таксама хвіліна, калі ласка. Да, еще раз добрый вечер. Объединенная громадянская платформа внесла предложение в соответствии с статутами и правилами. Она внесла это и по Google форме. Значит, на следующее агульное поседжание 1 вересня. Мой личный анализ положения. Я очень благодарен Юрасю Губаревичу и фракции «Татушка и руки за свободу» за разработку данного положения. В общем-то, и нынешний статут, и наши предложения, правки в статут не противоречат положению. Это, они параллельно могут быть. Мы предлагаем изменения в статут, потому что не все может исправить положение, к сожалению. Большинство вещей регламентировано положением, согласен, но есть пункты, которые необходимо менять статут, либо его дополнять. Во-первых, то, что уже говорилось, что необходимо это ошибочное, помылковое такой момент, что секретариат и глава секретариата воспринимается как кирующий орган, это необходимо исправить. Дальше необходимо исправить, внести дополнение о том, чтобы исключить конфликт интересов. Мы выступаем за то, чтобы не только глава секретариата не мог совмещать позиции и делегата, и главы секретариата, но и сотрудники.
секретариата также, потому что, ну, к сожалению, конфликт интересов есть и наблюдается. Также мы предлагаем, чтобы из секретариата в отдельную службу была вынесена пресс-служба и ее руководитель пресс-секретарь, потому что, ну, в реальности, объективно, это, ну, как бы разные процессы. Они взаимосвязаны, безусловно, разные процессы. Но мы наблюдаем то, что порой секретариат говорит о том, что вот как мы классно делаем сайт, а порой говорит, мы не имеем никакого отношения к веб-сайту, и он до сих пор не работает, да, к сведению, кто не в курсе. То есть, ну, необходима отдельная пресс-служба, необходима пресс-секретарь, который будет вести информационную работу, вот, и будет, на мой взгляд, очень хорошо, чтобы это мы видели, кто руководит пресс-службой, кто есть пресс-секретарь. Поэтому мы внесли эти предложения, как бы, есть до 28 числа мы предлагаем, если есть какие-то предложения, уже ряд предложений поступило, мы их обработаем, и, ну, если вот до 27 мы их сможем обработать в виде предложений. Конечно, это не мешает никому предлагать и другие поправки в статут касательно секретариата. Мне кажется, вот мы с Юрочем Губревичем это обсуждали, что, может быть, пакетом как раз их и рассматривать. Поступило еще несколько предложений, которые мы в ближайшее время Роман. готовим и представим. Да, дякую, Великий. Дякую. Дякую. Євген, да, хвилинки, і потім Артем Добре, Шапаров, і да, будемо я- закривати. Я хотів яшчэ пракаментаваць два моманты. Першы наконт конкурсу. Ну, як бы, што значыць конкурс? Што мы шукаем людзей? Это, конечно, можна зрабіць. Просто згодна са статутам прапановы на пасаду, у тым ліку сакратаря, прапановваюцца фракцыямі, групамі 6 чалавек і так далее. Таму як бы сэнс этого конкурсу я не зусім разумею, но мы, конечно, можем зрабіць эту аб'яву. Просто кандыдатам все одно трэба будзе ісці да фракцыю ці шукаць людзей сярод дэлегатаў Координацыйнай рады. Другое, абмежаванне ў 5 гадоў. Мне это таксама трохі здзівіла, тому што такого няма ў статуце, і ўвогуле ні да каго у Координацыйнай радзе няма такіх абмежаванняў. У нас як бы нацыянальная лідарка вообще безлімітная. Таму меня это трохі здзівіла, што тэхнічны орган так абмяжоўваецца. Не ведаю, это может навеяло Івану Краўцовым, но агулам у нас, ну, мне здаецца, такого у органа, такую пасаду, якую вельмі лёгка зняць, просто большасцю нават не ад усіх, ад колькасці прагаласаваўшых. Мне здаецца, это как бы занадта, плюс как бы з улікам того, што у нас кандэнцыя 2 гады, а мы прапануецца 5 гадоў, ну, хаця б уже тады 6, тому што атрымліваецца, што пасяродку этой кадэнцыі чалавек, калі он будзе абраны 3 разы, он просто спыніць свае паўнамоцтва, і тады не вельмі как бы зразумела, зачем на 1 год абіраць нового сакратара. Дякую. Дякую. Мне падаецца, гэта просто як прапанова была там кімсьці, але ну окей, я тут не паглыбляўся. Артем Шапаров, калі ласка. Раз, меня слышно, да? Всем добрый вечер. Да. Ну, хочу, во-первых, сказать, что я полностью согласен с Евгеном. Все его тезисы верны, помимо того, что он полностью прав. Еще бы хотел упомянуть о том, что в этом документе есть противоречия со статутом, конкретные есть, и спикеру я отдельно показывал конкретные пункты, которые противоречат положению и противоречат конкретно статуту. Тут есть вопрос о том, как будет секретариат руководить людьми, которые будут назначены, это в документе указано. Тут же также слишком много полномочий у спикера, который может контролировать вопрос секретариата и службы медиа, в том числе иметь непосредственное влияние. В этом документе тоже указано. И, как мне кажется, мы говорим о том, что нет контроля над секретариатом, хотя по факту статут неплохо контролирует работу и прозрачность этой работы. В том числе каждый из делегатов вполне себе может получить любую информацию, любой документ в рамках статута, который, в общем-то, позволяет
получить любую информацию, да, скажем так. Поэтому непонятно мне вообще существование, ну, конечно, положение нужно, но оно требует серьезной работы. И, понимаете, тот объем работы и ответственности, который возлагается на секретариат, с отсутствием полномочий, которым дается секретариату, несоразмерен. И то, к чему уже я слышал, кто-то из делегатов говорил, но по другому вопросу, если кто-то хочет контролировать эту работу, давать указания, то он должен брать на себя и ответственность. И тут важный вопрос. Секретарь будет нести за ответственность, должен показать результат этой самой работы, но указания будет давать спикер. Это очень странно в данном случае выглядит. Это краткий обзор. Артем, спикеру я представлял примерно записку, там, в общем, 10 пунктов, которые, в общем-то, довольно странные. Поэтому, ну, если кратко, то я считаю, что этот документ требует серьезной доработки, прям серьезной доработки. Угу. Дзякуй. Я просто зазначу, што сапраўды вось гэты дакумент можа з ім могуць працаваць наступны весь тыдзень усе дэлегаты каардынацыйнай рады, папраўкі ўносяцца, абмяркоўвацца. Юрась сёння не выставляе яго на галасаванне, я так разумею, таму как бы это вельмі добра, што мы можам абмеркаваць і далей з ім працаваць. Вось. Юрась Губарэвіч і Роман Кісляк пасля 30 секунд і зачыняем, бо ўжо 2,5 гадзіны. Вельмі добрая актыўнасць, бачна, што ўсе заражаныя, але таксама варта разумець, што мы не можам засядаць до 12 гадзін. Юрась Губарэвіч, калі ласка. Дякую, саступлю Роману, тому що як автор пропанови хотів би подвести рису. Дякую. Роман. Добро, дякую. У меня одна ремарка только, потому что сказано, но на самом деле есть вопросы системные, как необходимо организовать голосование через Google формы или через чат. Есть вопросы системные, которые секретариат сам, в общем-то, решает и ставит условия делегатам и всем. Это не есть нормально. Вот по этим вопросам как раз должны быть решения огульного поседжения, нарады фракций в пределах своей компетенции, а не так, что секретариат живет своей жизнью. Никто не говорит о том, что каждый вопрос контролировать и контролировать. Нет. Но, с другой стороны, секретариат, который не может несколько недель ответить на запросы, это тоже не есть нормально. Это не, на самом деле как бы не все можно будет регламентировать положением о секретариате. Есть еще другие вопросы, и мы внесем эти предложения, в соответствии которые регламентируют и работу секретариата, в том числе в других вопросах, в том числе и соблюдение наших прав, как делегатов и как граждан Беларуси. Дякую, живи Беларусь. Дякую. Ну, формат голосования на агульнае паседжанне, мне падаецца, гэта слишком, але Юрась Губарэвіч, калі ласка. Окей, дякую. Калі нема іншых выступаў, то дазволюся трошки подвесці дыскусію, рысу пад ёй. Насамрэч, мне там нечым нагадала папярэдняе абмеркаванне, калі прадстаўнікі выканаўчага органа ў дадзенай сітуацыі АПК там дружна сталі на абарону сваіх інтарэсаў, знайшлі вельмі шмат класнай аргументацыі. І нам, як координаційній раді, доводилось как-то оправдываться за свое помкнение, отрымать то, что нам належит по статуту. У нас целые разделы прописаны относно АПК. То же самое и секретариат, это все ж таки виконавчий орган координаційної ради. І да, я занотував это заваги, шмат їх вирішаються вельми просто. Про унесення відповідних правок у документ. Нарешті, вельми удячний, що ми почали этому публічний старт, хоча це все можна було зробити за попередні 2 тижні. Удячний Юрасю Зянковичу, який не полінувався, пройшовся по всім документам. Чекаю такої ж активності від останніх виступовців, щоб ми могли подвести рису, визначити дедлайн і вже після цього виносити на голосування. Так само прозвучала тема унесення змін в статут. Коли ми це зробимо синхронно, не бачу тут ніяких перечень, конечно, документи не ставились 2 суперечних документи на голосування. Тому пропоную групі, яка внесла правки, проєкт правок в статут, попрацювати над проєктом положення і там засинхронізувати їх, коли ми будемо голосувати. Ну і саме опошнє для нас важливо вирішити принципове питання. Ці у нас секретаріат – це некі
самастойны асобна жывучы там орган, які там дзесьці аўтаномна дзейнічае, час ад часу камунікуе з каардынацыйнай радай, дзесьці можа быць нейкія платныя паслугі прадстаўляе там ці гэтак далей, альбо это все ж таки орган створаны каардынацыйнай радай і падпарадкаваны каардынацыйнай радзе. То есть это пытанне прынцыповае і нам яго вырашаць. Ну это ўжо залежыць ад дэлегатаў. Дзякуй вялікі. Дякую вялікі. Бачу руку Евгена. Так, у меня, да, добро, меня Техничный, просто да. хотел бы попросить право, потому что я больше не сябра фракцию, уносить тады прапановы у документ, каб яго полепшить от імя секретариата тады. Ну, я могу, да, вот, хотел бы такое право попросить, калі автор документа не супраць. Ну, я думаю, неяк вырашыцца тэхнічна, так, окей. Добра, всім вялікі дзякуй. Больш за 2,5 гадзіны мы працавалі, разгледзелі 4 пытання, 4 пункту парадку дня. Вельмі актыўна. Усім вялікі дзякуй. Спадзяюся, такую актыўнасць захаваем. Тым больш верасні палітычны сезон актывізуецца. Будзем больш абмяркоўваць не толькі нашы ўнутраныя дакументы, але і наши палітычныя пазіцыі і нашу дзейнасць. Усім вялікі дзякуй і жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна.